Вітаю, добрый вечар. Сёння будзем гуляць у персону 3 Reload. Мы уже даволі глыбока ў гульне, але у нас я ўжо распавядаў прыкладную гісторыю на папярэднім стрыме, але пакрыху буду сёння яшчэ будзем назіраць за працягам сюжэта, бо сёння мы ў Тартара не пойдзем, толькі калі нас пацягнуць. Як котка пачуваецца? Яна нармальна, яна увогуле нармальна. У нас просто быў невялічкі момант, я яшчэ падчас стрыма распавяду, вяртаюся да гэтага. Так вось, мы сёння паспрабуем дабрацца як мага бліжэй да поўні, да поўнага месяца, бо ў гэты час з'яўляюцца босы ў гэтай гульне. І мы даволі яшчэ далёка, 10-20 дзён прыкладна. Зараз зайду, пагляджу дакладна. Мы яшчэ даволі доўга, 19 дзён. Але з-за таго, што мы будзем бавіць час у асноўным з персонажамі, то бок размовы, гэта такім чынам мы вельмі хуценька іх праматаем, можа нават усіх. Не ўпэўнены, што мы сёння дабяремся да боса, хутчэй за ўсё будзем проста даведвацца, паспрабуем даведацца нешта па сюжэтах, бо сюжэт звычайна прасоўваецца проста ў раптоўны момант, то бок пачынаецца размова, з'яўляецца персонаж, і мы размаўляем з імі. Ось ёсць варыянт. Міцуру Кіріджа спытала, каб мы паглядзелі, ці ўсё добра ў Кена Амаде. Гэта хлопчык, які з намі жыве. Арэгана, вось там з імі складана, фіг зразумееш, што нешта не так. Там увогуле гэта ўжо цягнулася некаторы час, але вельмі складана было высачыць, у чым праблема. Так, ён нешта робіць у сваім пакоі. Пабавіць час з Амадам. Можа ён там, вы бачыце, дрочыць? Адкуль нам ведаць? Яшчэ не сазрываеш там паціху, не? У пакоі сваім. Я табе перашкаджаю? Так, чысціў свой пакой, добра. Палішся, хлопец. Чамусьці музыка знікла. Раптоўна. Таму даже па яму пакой не пойдзем. Там дакладна нешта адбываецца. У яго хамяк ёсць. У чым твоя праблема? I have a pet hamster. I got him when I was living with my mom, and he's been with me ever since, so I decided to bring him here. If, for some reason, I don't make it back here in the future, then this little guy will be all alone. Ён літаральна гатуецца да сваёй смерці. Брутальны, я не ведаю, колькі яму, можа 9 гадоў, 10. Але ён літаральна рыхтуецца да сваёй смерці. Калі ж нешта здарыцца, ён пытае, каб мы даглядзелі яго хамяка. Could you help look after him if that happens? Of course. I have you guys with me, so I won't go down easily. But you never know, right? It was the same with my mom. Everything happened so suddenly. У яго таксама загінула маці, і ён, скажем так, спрабуе занепакоіцца, паклапаціцца аб хамяке да таго, як з ім нешта здарылася, бо калі ён знікне, ён думае пра смерць. Ён літаральна думае пра смерць. Што гэта для яго магчыма?
I can even provide a little something as thanks. I'll give you all my allowance, and the rest of my New Year's money. And I'll give you all the comics here, plus whatever else you want. Okay, that works for me. Well, aren't you the lucky one? But when that happens, you better listen to him, okay? His name, it's Hamburger. A cudowne imię. You think so? Mom used to always laugh about it. The night he came home with me, we had hamburgers for dinner, so that's why. Anyways, thank you so much. That's a big relief. There's not much time left now. Sorry again for the disturbance. Could you apologize to everyone else for me? It's getting late, so I'm going to bed soon. Hmm. Actually, can I ask you one more thing? Everyone in this dorm is so kind. They always come up to me for a casual chat, and they treat me like a normal person. Ён адказны. Так, ён вядзе сябе як вельмі дарослы чалавек. Як ненармальны дарослы, скажем так. Ён клапоціцца о хамяке, літаральна думае пра сваю смерць. І яшчэ проста як ён проста размаўляе, ён паводзіць сябе як мінімум як 20-гадовы. Sure, there were plenty of adults who showed concern for me, but I feel like the people here are a little different. And you came to check in on me again today. But why? Why does everyone here care about what happens to me? A team. I only just joined, but you already think of me as one of your own? I guess that was a weird question, wasn't it? Sorry, don't mind me. But maybe I should have asked sooner. I don't know if I'll be able to fully repay you for your kindness, but I'll do my best. Okay then. Good night. Для тых, хто можа не зразумеў дыялог да канца, ён спытаў, каб мы паклапоціліся аб яго хамяке, калі нешта з ім здарыцца. Ён згадаў сваю маці, якая загінула. І таксама яго вельмі ён, скажем так, нечакана прыемна здзіўлены тым, што мы тут, у гэтым інтэрнаце, вось наша каманда ўся добра да яго ставімся і прыглядаем за ім. Senpai, I'm really glad you came. Thank you, and I'm sorry. I won't let you down. Ты ў пакоі з малым у кароткіх шортах, романтычны эпізод. Амаль. Музыку яшчэ чуеш? Nine Ravens. Я зараз вось сёння зноў сеў пісаць прыйшлося пачаць гэта спачатку самага. Я пачаў пісаць туторыял аб тым, як я зрабіў галасавалку. Але гэта займе некаторы час. Тады мне вельмі жадалася напісаць, але Триграф мне не дапамог. Ён толькі перашкаджаў. Зараз я на іншай платформе пішу. Але зараз ужо не настолькі гару жаданнем. Я лёгка магу табе дапамагчы, калі ты жадаеш нешта падобнае зрабіць, але гэта займе некаторы час, калі ты жадаеш по туторыялу. Ось, так прыйдзецца пачакаць. Дзякуй за Sunless Sky. І яшчэ, я ўсё яшчэ зноў, я не ведаю, як гэта працуе. Чаму вось зараз я не чую нічога? Што змянілася? Учора ж працавала, халера. Я не чую зноў гэтых самых алёртаў. Гэта калі жаданне. Калі што, я магу заўсёды дапамагчы так проста праз чат, там, праз тьютер, праз што-небудзь. Можам спісацца, стэлефанавацца, і я дапамагу усталяваць, наладзіць. Вось. Там трошачкі такое нармальна крокаў. А я хацеў напісаць туторыял, які будзе не толькі проста распавядаць пакрокава, як ствараць, але яшчэ ў чым ідэя і літаральна, што можна змяняць, то бок такі вельмі падрабязны. Я ведаю, я не чую алёртаў. Вось гэта моя праблема, я жадаю іх чуць. Это неприемно, что их не чую.
Зараз абмяркоўваюць два вучня тое, што Юкара Такаба, дзяўчынка з нашай каманды, яна будзе ў касцюме пакаёўкі падчас фестывалю. Фестываль будзе, я не памятаю дакладна калі, але вельмі хуценька ўжо. А наконт котак, я не ведаю зараз мне наконт котак, канкрэтна ў дзяўчынкі у Фрэі, у яе трошкі знайшлі запаленне, яно ўжо некаторы час, то бок яе нешта з вантробамі, і для гэта можна выправіць дыетай, трэба змяняць ежу, але трэба яшчэ і назіраць, то бок гэта займе некаторы час. То бок яна адчувае сябе не той, каб там зусім дрэнна і нешта было. Не, яна як звычайна, але хутчэй за ўсё і гэта бянтэжыць ужо некаторы час, просто мы пра гэта не ведалі, бо цяжка было сказаць. Не, былі прызнакі, але ж складана было сказаць, у чым праблема. Вось толькі зараз мы даведаліся. Вось, у чым канкрэтна праблема, што яе непакоіць. Так, Юкары прапануюць пабавіць час з ёй. Санада пытае наконт Карамару, каб мы даглядзелі. У Кіріджа нейка, ей трэба дапамогчы з чымсьці. Давайте сустрэнем Кіріджа. О, так, Міцуру Кіріджа. Nine Ravens. Я пакуль што не спяшаюся, яшчэ тыдзень у мяне іншы голас збіраецца. Калі яго даб'ем, мушу наладзіць гэтую твою сістэму, тады завітаю асабіста. Добра, прыкладна на то я буду разлічваць. Спаткаюсь, спадзяюся, ўсё будзе добра. Яна перадала мне нейкі канверт, нейкія паперкі. Перадаць арагакі. Я не памятаю, хто такія арагакі. Я памятаю, гэта капелюшнік мне падаецца. Скажы, што гэта ад мяне. Добра. Але ён зараз не вучыцца ў школе, то бок ён у школе, але па тыпу як на вакацыях нешта, акадэм. Каткова высокі балевы парог, таму цяжка ўбачыць, што нешта не тое на пачатковай стадыі. Так, і проста справа ў тым, што гэта працягваецца ўжо па тыпу паўгады, год, нешта. Мы заўважалі, што нешта не так, але калі котка так, проста вядзе бясконца, нешта дзіўнае, мы неяк трошкі прызвычаіліся, то бок мы не шукалі, у чым праблема, але не знайшлі, і яе даследаванняў яшчэ шмат рабілі на працягу гэтага года. Папала, і гэтага нічога не было заўважна. Ой, зараз толькі знайшлі. Окей. Яна спрабавала ўжо дастучацца да капелюшніка арагакі гэтага раней, але не атрымалася. І зараз спрабуе змяніць свой падыход і паспрабуе праз нас. Правіцца туды. Ён каля станцыі звычайна. Час дня. Давайте да яго сходзім сёння. Вось ён сядзіць. Табе не жарка? Мяне выстачыць, што бянтэжыць. Спякотненька павінна быць, зараз лета. Не зараз, а там нешта сіненькае побачыў. Вось, што тут? Кавалачак. So, what do you want? What's this supposed to be? Why do you have this? Oh, now I get it. Kirijo put you up to this. Так, гэта яна. Typical. She always goes out of her way for the dumbest shit. Think for yourself for once. Don't just go along with what everyone asks.
Неблагая прапанова, але я не супраць. Я просто жадаў, каб ты таксама... Mind your own damn business. А, Why are you all like this? But I guess you can't. Explains why you've accepted being leader. We done? Get out of here. окей. Без проблем, я пошел. Что такое? Thanks for going through all that trouble. Maybe I'll treat you to a meal sometime. What? You got a problem with that? I told you to get going. I already got plans. It doesn't matter. I'll be back by tonight. That's why I rejoined in the first place. Мы перадалі яму дакументы, я так разумею, наконт таго, каб ён вяртаўся ў школу. І я нешта прапусціў з гэтым, дакладна. Я што там за паперкі, але хутчэй за ўсё, каб ён вяртаўся ў школу. І ён, ведаеце, з тых хлопцаў, яго характар, вось яго персанаж увогуле, такой па тыпу: «Эй, ты, што табе патрэбна?» І такой: «Блін, ідзі па сваіх справах, ты што, тупы?» А потом такой: «Я дам табе канфетку». Ось прикладно такой. Амаль кожны раз такая хрень. Маіх Арыгана піша: «Маіх прышпіліць трэба, і паколькі ў мяне здарылася фінансавая неспадзянка, рабіць гэта буду я сама, мне больш стрэсу, чым катам». Шкада, так. Ён так жыве на гэтай скрыні? Мне падаецца, так, это яго улюбёная. Можа, яна трошачкі частка яго ўжо. Oh, welcome. Угу. Колькасць людзей з сіндромам патай зараз значна больш, чым звычайна. Звычайна за 2 тыдні, а нават яшчэ амаль 3 тыдні. То звычайна яшчэ шмат іх не з'яўлялася. У гэты раз перад гэтай поўняй яны з'яўляюцца ўжо зараз і ў вялікіх колькасцях. Нешта не так з гэтым наступным босам. Я жадаю пашпацыраваць сёння. А ці патрэбна мне? Так, давайте паспацуруем з ім. Больш карысці, чым ад чагосьці. Quit getting so excited. Don't you go on walks all the time? Whatever. Go on and run all you want. I don't like the way things are looking out there. Feels like a storm's coming. Говорить, што не вельмі падабаецца, як рэчы ідуць, адчуванне, што быццам будзе навальніца. Well, whatever happens, happens. What? You done already? This place was your home, right? What you got there? Угу. Doesn't Картку look like принес. anything dangerous. Why don't you hang on to it? Come on. Сабака быў пасланы ім замест псіхолага. Так, нагадвае, вельмі нагадвае. Увогуле, самы цудоўны персанаж. Яны літаральна гавораць о нейкім тайфуне, які набліжаецца. Я думаў, я палічыў, што ён гаварыў Аргакі, капялюшнік, і я палічыў, што ён фігуральна сказаў пра навальніцу, а не буквально. Гавораць, што ён будзе ў суботу, то бок не на поўдню выпадзе. Добра. Дайце я, можа, ў календар пры магчымасці пагляджу. Што ў нас? Так, фестываль пачынаецца 19-го. І скончыцца... тут нават 3 дні будзе.
І потім яшчэ 2 дні адпачынку. Цудоўна, але нават не блізка да поўні. Добра. Greetings. Так, можем. Кто у нас ожидает побавить час? Арагаки. Ён атрымаў наш нумар ад Кіріджа. Прапаную сустрэцца ў алеі зноў. Давайте. Hey. Yeah. Two specials. Ён сказаў, што калі пажартаваў наконт цукеркі, ён літаральна прапанаваў нам паесці разам. За яго грошыкі. What's wrong? Not hungry? Because I said I'd treat you. I can't go back on my word. It's bad for my conscience. I'm just keeping the promises I made. That's all. Here you go. Two specials. Point is, you don't go back on your word. Especially when it comes to something you promised. Right. Don't want the noodles to get soggy. I was thinking earlier. You really don't take any shit. Even from your elders. I respect straightforwardness. Less trouble that way. Let's finish up and get the hell out of here. Welcome back. Were you together? Wait, Aragaki. Have you considered returning to school at all? Ось вона робить свій ход. It's been some time since second semester started. Regarding your attendance, it'd be best if you went back as soon as possible. Ён не аддаў свае дакументы. I got the paperwork, but I don't remember saying anything about turning it in. What's the point anyhow? I got no business there. Ён не збіраецца вяртацца ў школу, я так разумею. Then why did you come back here? I apologize. It isn't my place to ask that. Everything is my fault. I shouldn't have gotten you or Akihiko involved. Cut that out. Яны... I'm the one who chose to join you back then. Яны зараз распавядаюць пра падзеі раней. Справа ў тым, што пакуль што больш эмацыянальная размова, але ніякіх фактаў лепей. However things turn out after that has nothing to do with you. Нешта здарылася, калі ён сышоў. Ён далучыўся, сам вырашыў далучыцца да каманды, і Кіріджа ўцягнула абодвух, і яго, і як ён, Акіхіка, баксёра, у каманду. Пасля чаго пасля гэтага нешта здарылася, і вось гэты капелюшнік сышоў. I didn't know what I was capable of. That's all there is to it. Ён яшчэ гаворыць, гэта ён павінен у гэтым, ён лічыць. Я не ведаў, на што я быў спасобны. Як гэта не спасобны, што ён мог зрабіць. Я не ўпэўнены дакладна, пра што гаворка. Then why are you so determined not to return to school? You'll be throwing your future away if you don't go back. Right. I apologize. I was out of line. I don't plan on forcing you into anything, like I did in the past. What's important is it's your own decision, Aragaki. Looks like you have changed.
Just a little bit. You always used to avoid relying on people. Not so much of a lone wolf anymore, huh? Ён апісвае Кіріджа, якой яна была раней. Я прапанаваў у гэтай размове ў іх канфлікце. Кірідж жадае, каб ён вяртаўся ў школу. Но яе не атрымліваецца, бо ён вельмі супраць. Ён жа неяк чамусьці працуе па свайму ўнутранаму нейкаму кодэксу. Ён вырашыў далучыцца вяртацца да каманды, але не ідзе для таго, каб вяртацца ў школу. Вось, але Кіріджа ўсё яшчэ цягне яго далей да соцыуму, гэта ўсё правілы і гэтак далей. Ён жа пад гэта не вельмі падыходзіць. І я уставіў, калі яна пачала ціснуць на яго, я сказаў, што ты не можаш нічога з гэтым зрабіць. Кіріджа, супакойся. Вось, калі ён не жадае, то ён не жадае. І каментар цікавы ад Арагакі, што ты раней ты настолькі не пакладалася на людзей, ты больш асабіста працавала раней. The only choice we have is to keep moving forward. That goes for myself, Akihiko, and you. So please, Aragaki, just give it another chance. What are you guys up to? Вось і боксер. Looks like a pretty serious discussion. Let me guess. This president is lecturing the delinquent on the importance of his education? Ён адразу зразумеў, аб чым гаворка. Ён нават проста ў кантакце не быў. Але адразу разумеў сітуацыю. Akihiko. Well, I'll be damned. For protein-fueled, muscle-bound moron, you're pretty smart. What was that? See ya, Miss President. This delinquent's gonna go to his room and think about his bad choices. Wait, we're not finished yet. Akihiko, why are you like this? Huh? What just happened? Was it something I said? Well, that's not my fault. It's nothing new. I'll just apologize later. Паглядзім зараз, што у нас увечары можна яшчэ парабіць. Можа, нешта паспеем. Карамару, не жадаеш пагуляць? Ты жадаеш вычухацца? Не, выбач. Давай паглядзім, якія варыянты яшчэ ёсць. О, фука, давай. Кнігу пачытаем. Наза Форд, вітаю, Акама. Наза Форс адпраўляецца 1000. Яшчэ невялічкае аднаўленне. Я зараз у спісе знаходзяцца ўсе гульні. І я дагэтуль яны былі абмежаваны толькі 10. Я паспрабаваў па-рознаму пазмяняць, пагуляцца з гэтым. Аднак, так як я жадаў, нічога не атрымалася. У выніку гэта будзе самым найлепшым варыянтам. Я хацеў зрабіць каманду, якую можна будзе рабіць у чаце, каб атрымліваць спіс, гэта не спрацавала. Я паспрабаваў зрабіць, каб увесь спіс аднаўляўся аўтаматычна, у сэнсе, што ён павялічваўся. Як вы бачыце, як там ёсць невялічкі зазор, але мне прыйдзецца асабіста змяняць, калі ў нас стане зашмат гулін. Вось, кожны раз. Паглядзім, калі шмат будзе гулін дадавацца, я буду проста пашыраць яго і будзем ужо вырашаць, што з гэтым рабіць, калі ён занадта длінны стане. Мы пачыталі навуковую фантастыку з Фулкай. Трохі акадэмікаў атрымалі. Oh, did you finish reading the final volume? You looked really focused when you were reading. I can definitely relate. When I got to the end, I was so absorbed that I almost forgot to breathe. What an amazing series! I didn't notice at first, but at some point I could suddenly just make sense of the complex setting. Isn't it weird how that works? Right. If it was just straight exposition, it
It would be exhausting trying to keep track of everything. Being able to tie the world building into the narrative really shows how skilled the author is. I wish I could communicate as well as the author does in this book. Remember when I told you how I recommended a book to a classmate, but she turned me down? Knowing what to say is important, but how you say it is difficult too. Before I could tell her how fascinating the story is, I was telling her how many volumes it was and that it's written by a famous author. I don't think that kind of information's going to persuade someone to read. Thanks. Maybe I'll try talking to her again. I think I'll have a lot of good things to say Яна about зараз this book каментуе now. кнігу, і то яна ў папярэдні раз спрабавала прапанаваць прачытаць гэтую кнігу сваёй сяброўцы. Але нешта пайшло не так, і зараз яна робіць такі хутчэй такую думку, што па тыпу, блін, тое, як ты параўноўваючы з самой кнігай, якую яны прачыталі, у тым, што гэта вельмі важна, я не толькі тое, што ты гаварыш, што інфармацыю, якую ты збіраешся перадаць, але яшчэ тое, як ты яе перадаеш, што гэта вельмі важны момант у размове. І такім чынам у яе не атрымалася б нават цікавую кнігу даць пачытаць сяброўцы, бо яна пачала распавядаць пра шмат фактаў і пра вялікую колькасць кніг і пра знакамітасць аўтара, але не пра тое, што цікава ў гэтай кнігі і чаму яе трэба было пачытаць. Ось, таму яна чамусьці новаму і навучылася. Воу! Нічок сабе яна характарыстыку атрымала. Яе новая характарыстыка буфера слабасцяў зніжае урон, які атрымлівае саюзнік, калі вораг ударыў па нашай слабасці. Гэта вельмі важная халера. Look at the time. We should probably call it a night. I have some other books I can recommend, if you'd like. Thank you. I hope you'll like those too. Well then, good night. Hey there. Oh. Так, фестиваль кіно пачнецца наступным тыдню. Добра. Яшчэ штосьці паспеем, можам паглядзець. Нейкая вялікая хмара на небе. Мы хутенька пайшлі да нашага інтэрната. О, ты! Нечакана. Для тых, хто не ведае, хто такі і чаму гэта так важна, ён належыць да групоўкі, якая супрацьстаіць нам. І хутчэй за ўсё ён быў бы шчаслівы бачыць нас альбо мёртвымі, альбо прыяднаючымся да іх. Яны жадаюць пакінуць цёмную гадзіну, супраць якую мы спрабуем знішчыць, бо за яе людзі страчваюць свой розум, сваю як яно, свае думкі, яны становяцца проста як хадзячыя зомбі. Так. Ён здзіўлены, што мы ўпершыню сустракаемся падчас дня. Давай паразмаўляем, пакуль у нас ёсць такая магчымасць. Што наконт тайфуна, які зараз набліжаецца, Гэта мяне не бянтэжыць. Давай паразмаўляем. Я разумею, што адзін з нашай групы стварыў для цябе трошкі праблем. Ён гаворыць зараз пра Чидоры. Іх трое, у іх групоўкі 3 чалавекі. І адна з іх, гэта Чидоры, якая зараз знаходзіцца, скажам так, у нашым палоне, можна сказаць. Яна зараз знаходзіцца ў шпіталю пасля таго, як яна взяла ў закладнікі аднаго з нашых, Джунпея.
Мы позбавили яе абуджальніка, яна не... мы яе не выпушчаем з гэтага шпіталю. Я думаю, гэтаму хлопцу просто трэба паесть дранікаў. Магчыма. Так. Is she in good health? Ці ў яе добра ўсё са здароўем. It must be difficult looking after her. Магчыма, гэта вельмі складана назіраць за ёю, Likely can't rein her in. прыглядаць за ёю. Але ўсё ж такі, хутчэй за ўсё, Рэйн, мне падаецца, хутченька перакладчык. Рэйн. Рэйн, давай. Перакладчык. Ага. Стрымліваць, утаймаваць. Окей. Магчыма, гэта складана прыглядаць за ёю. Усё ж такі у вас не атрымаецца стрымаць яе вельмі доўга. Or could it be you've already Альбо вы, магчыма, ўжо забілі яе. І ўсё ў парадку. I see. For now, you say. Я сказаў, пакуль што ўсё ў парадку. Я бачу, пакуль што. Then I assume her symptoms have arisen. Я так думаю, што яе сімптомы з'явіліся. Considering Kirijo's resourcefulness, you would have had access to the suppressants as well. Ведаючы, наколькі у Кіріджа хапае, скажем так, resourcefulness — гэта карыснасць, але ў гэтым сэнсе колькі ў яе ёсць рэсурсаў, што яе шмат. Ведаючы пра рэсурсы Кіріджа, я палічу, што у вас таксама ёсць дастаткова супрэсантаў. If you already know І з'елі. about the suppressants, that Мінус simplifies 1, мы кожнага ворага з'едаем. Калі вы ўжо ведаеце пра супрэсанты, гэта ўсё спрашчае. Супрэсанты — гэта такой медыкамент, які яны патрэбны для таго, як канкрэтна гэтыя супрэсанты патрэбны для таго, каб стрымліваць персон, пра які яны гавораць. Бо яны, вось гэты хлопец белы, голы хлопец, і Чидоры, напрыклад, яны з тых, у каго яны не вельмі могуць кантраляваць свае персоны. І іх жа можа іх персона і забіць. І без супрэсантаў гэта вельмі хутка можа адбыцца. Але у супрэсантаў ёсць яшчэ такая нейкая пабочка, пра якую мы не ведаем, але яна вельмі жорсткая. Мы не ведаем, у якая, мы проста ведаем, што штосьці вельмі некаторыя людзі баяцца гэтага. Can you imagine it? A persona user murdered by Ці можаш ты сабе такое уявіць? Карыстач персоны забітай сваёй другой паловай. Such is the fate of a persona that has gone berserk. Такі лёс, калі... Так. Такі лёс персоны, якая перайшла ў берсерка. As you have already seen for yourself. Як ты ўжо бачыў? Я ўжо бачыў? This power of ours is not meant to be wielded by just anyone. Та эмоцыя, якая ёсць у нас, яна не для ўсіх. That holds true even for those who were awakened by force. Гэта праўда нават для тых, у кім гэтую моц абудзілі супраць іх жадання. It comes at a great cost, and we can only harness it by walking the line between life and death. This power makes us who we are. Яно прыходзіць з вялікай цаной, і мы можам толькі трымацца, праходзячы лінію паміж жыццём і смерцю. Гэтая моц робіць нас тымі, хто мы ёсць. І ўсё ж такі, у цябе ты трымаеш у цябе ёсць магчымасць трымаць шмат. Ён мае на ўвазе, мы можам кантраляваць шмат персон. Колькі зараз мы? У нас 12 персон адразу. І мы змяняем іх заўсёды, і мы новыя ствараем іх і так далей. У нас бясконцы гэты працэс. Дарэчы, так, Аргана, дарэчы, іх трэці неяк зусім у цені. Дзяўчынка і хударлявы ў параўнанні з ім нашмат ярчэй. Вось цікава, мяне пужае яго кейс. Вось там ён ходзіць заўсёды з велізарным металічным кейсам. Што ён там трымае? Ён там кувалду носіць? Я не ведаю. Што за халера? Has graced you with its favor, almost unjustly so from our perspective.
Цёмная гадзіна падарыла табе гэта і як па нашаму меркаванню несправядліва. Мо там пячэнькі ў кейсе. Я не ведаю, можа там труп пакрошаны, можа там пячэнькі, можа там, не ведаю, гадавы абанемент у мацоўню. Я не маю уяўлення. Now, I ask you, А зараз я спытаю цябе. don't you think it'd be a shame for you to lose such a special power? Ці не будзе так шкада страціць такую асабістую моц? Два варыянты. Гэта для маіх сяброў, гэта для сусвета. Гэта для сусвета. You stubbornly cling to that sentiment. Nine Ravens. Набор для гатавання дранікаў. Ідэальна ж. Можа там літаральна ўвесь кейс у бульбе. Уявіце сабе. Ты ўсё яшчэ трымаешся за гэта выказванне. Do you have no intention of understanding? Ці у цябе няма жадання зразумець хоць штосьці? Choosing to turn a blind eye towards your own power, to the grief of the fallen, the unchosen, the unloved. Абіраць, каб не глядзець на сваю асабістую моц. Так. Чаму? Я не разумею. Ён гаворыць пра тое, каб не абіраць сваю моц, не абіраць так, grief. Зараз у меня з головы вылетело. Grief. Чаму? Гора, смутак. Смутку падшых, неабраных, нелюбёных, unloved, тых, каго не любяць. Але чаму? Чаму так гаворыш? Чаму з твайго пункту гледжання гэта так выглядае, мне цікава. Such apathy, such insolence. You trample upon everything we stand for. Такая апатыя, такая insolence. Блін, ён выкарыстоўвае словы, дзякуй яму вялікі, але, блін, у мяне я так хуценька і перакладач дастану. Нахабства. Добра. Такая апатыя, такое нахабства. Ты папіраеш усё, дзеля чаго мы змагаемся. And worst of all, your rejection of І горш за ўсё, ты адмаўляешся ад майго. Я не ведаю, чаго ж яго ж. You tread upon your gifts like dirt, and in doing so reveal your own arrogance. Ты адносішся да сваіх падарункаў, як да смецця. І калі ты робіш так, ты паказваеш, наколькі ты arrogant. Arrogant гэта... Як? Зноў я нешта? Тыпу, той, хто не разбіраецца. Arrogant. Фанаберысты. Вось. Але ж пыхлівы яшчэ пераклад. Ты паказваеш сваю фанаберыстасць. It disgusts me. Блин, дискаст. Що ж такое? Як карцей йому гэта не падабаецца. I see now that nothing will change your mind. Зараз я бачу, што нічога не зменіць твайго меркавання. If our beliefs are at odds with each other, and neither side is willing to concede, Калі наши beliefs, наша вера знаходзіцца у тыпу у нас аднолькавая, наша вера аднолькавая моцы, і ні адзін з бакоў не жадае здавацца, then a battle is unavoidable. тады бойка непазбежна. Ён кладзе руку на пісталет на свой. Цудоўна. Там рэвальвер не падаецца. Так, там рэвальвер. Наша апошняя бойка, наша апошняя бойка адбудзецца ў свой час. Ну окей. Блин, яму лёгка зараз перамагчы, ён проста дастае свой рэвальвер і страляе яму галаву, канец. Ты быў узнагароджаны эмоцыяй, якая сіла, якая мацней за любую іншую, але ты не можаш пабачыць яе сапраўднай каштоўнасці. Шкада.
Мы яшчэ прамоклі ад дажджу. Huh. Didn't quite make it, huh? Не паспеў, але сустрэў нашага старога сябра. According to the news, a typhoon just hit. Як доўга ён працягнецца, It's гэты the тайфун? biggest one on record. It's moving slowly too, so Яна гаворыць, што будзе, гэта будзе надоўга. Yeah, thanks to that, the school festival got canned. І фестываль школьны адмянілі. Well, less work for us in the end, I guess. Still sucks we'll be stuck indoors for vacation, though. So, what you gonna do over break? Што будзем рабіць? У мяне ёсць планы. Я прыдумаю Oh, yeah? што-небудзь. You always seem to keep busy, huh? What about you, Fuka? me? The only thing I plan to do is go to the movies. Яна планавала на свае выходныя схадзіць у кіно, але ж з такім надвор'ем. Ooh, a movie? Do you have a date? It's not like that. I'm going with Natsuki-chan. We actually talk about movies all the time. But with this typhoon, I don't know if we'll make it. How about you, Yucatan? Still gonna have practice? I don't know. The archery range is outside, so it's most likely canceled until the storm blows over. Same here. This stupid typhoon is gonna mess up my training. You gotta be booked, right, Kirijo-senpai? I'm not sure yet. Why are you so curious about our business, Iori? Oh, me? Well, I'd be happy to tell you about my plans. Ён жадаў падзяліцца. Ён пытаў усіх, які ў іх планы, але ва ўсіх амаль падмяняліся. Ён жадаў падзяліцца сваімі. І ў чым жа яны? That you will be visiting Chidori-san. Я есть такая, мне падавалася, што ты пойдзеш да Чидоры. Although she Гэта is дзяўчынка, unstable якая з condition now, каманды we still супрацьлеглай. can't release her. Справа ў тым, што так, вось той голы хлопец перад гэтым, ён з адной групоўкі з Чидоры. І гэтай Чидоры вельмі падабаецца нашаму Джунпэю, гэты хлопец у кепке. Man, Ai-chan, you must be psychic. And you know what? She even told me she wants me to come. Окей, можа ў яго нават адносіны з ёй трошкі парамансіць яе. Oh, man! I can't believe she said that. So I figured I should probably check up on her. You know, with the storm and all. What's with him? Why is he all excited? Well, You don't know either, huh? Oh, Amada-kun, what are your plans during the break? Oh, I'm not really doing anything in particular. Come on, you gotta be doing something. Oh, I'll probably go visit the shrine. Дзіўны выбар. Малы збіраецца наведаць святыню. Цікава. Dude, you're a kid, not an old man. I always go to pray, though. Заўсёды ходзіць маліцца. Ух. I guess you could say I have a wish I want granted. Anyway, I'm going back to my room. I've got a lot of homework to do. Oh, okay. Just holler if you get stuck, yeah? Нешта не тое. Рэакцыя баксёра і капелюшніка Арагакі. Яны нечым задумаліся. Нешта аб'ядноўвае гэтага малога Кена Амаду і вось гэтых двух. Наш галоўны герой нешта трошкі дрэнна сябе адчувае, ён жадае пайсці ў ложак. Окей, без праблем. Ідзем у ложак. Мне літаральна... у мяне нават няма літаральна выбару. О, мы, магчыма, нават захварэлі. Окей. І адразу ж ужо ў цёмную гадзіну апынуліся. Хутчэй за ўсё Фарос. Не?
Гэта I've дзіўна. been waiting for you. Для тых, хто не разумее, дзе мы зараз і як мы апынуліся тут. Мы зараз знаходзімся ў гадзіне, у цёмнай гадзіне, якая знаходзіцца паміж двумя днямі, паміж кожным днём, бягучым і наступным. І існуе месца, вельветавы пакой, у якім які існуе паміж сусветам рэальным і светам мар. Яны дапамагаюць, гэты Ігар і Элізабет, якая стаіць справа ад яго, яны дапамагаюць нам развіць сваю моц. Яны явіліся нам падчас цёмнай гадзіны. Арыгана, гэта той Джызус наркаман на нас накашляў. Ну, ён накладна нечым хаварэ, мне падаецца. Лепей бы літаральна дранікаў паел. It's been quite some time since I last summoned you in your dream. Прайшоў даволі шмат часу з таго моманту, як апошні раз прызваў цябе ў тваіх марах. Several seasons have come and gone since I first offered you my Прайшло ўжо некалькі сезонаў з таго моманта, як я табе прапанаваў сваю дапамогу. Now then, your persona abilities. Have you been using them wisely? Твае магчымасці персоны, ці выкарыстоўваў ты іх мудра? Так, як мог. To be direct, I sense a great catastrophe in your future. Шчыра, я адчуваю вялікую катастрофу, якая адбудзецца ў тваёй будучыні. But it would be a pity to lose one with such potential. Але as будзе your так шкада страціць кагосьці, у каго ёсць такі велізарны патэнцыял, як у цябе. Therefore, please allow me to provide you with a new form of assistance. Такім чынам, калі ласка, дазволь мне прадаставіць табе новую форму дапамогі. I will unlock further secrets of fusion previously unrevealed to you. Я чыню для цябе наступныя новыя сакрэты аб'ядноўвання. Аб'ядноўванне мы канцэпту, якім мы аб'ядноўваем дзе персоны, каб атрымаць новую, больш моцную. Ён дадаць нам нейкія новыя магчымасці. I am certain that you will find this to be of great Я benefit. ўпэўнены, што ты знойдзеш гэта вельмі карысным. Special Fusion, окей. But for now, you must be tired. Але зараз, мне падаецца, ты ўжо застаміўся. Калі ласка, пачувай. Until we meet again. Да сустрэчы. Бывай. Чаму мы яму давяраем? Проста таму, што ён маскот серыі і тыпу нам няма нагоды яму не давяраць. Але я згодны, ён не выглядае як персонаж, якому варта давяраць. Я вельмі не давяраў яму ў 5-й частцы. Але тут такі момант гульнявы у персонавы. То бок ён па тыпу персонаж, які на нашым баку з гэтага сыходзім. Мне падаецца, я спаў вельмі доўга. Мы праспалі 2 дні альбо 3. Прайшоў ужо тайфун. Я дакладна пару дзён. Дакладна мы альбо нядзелю прапусцілі, альбо штосьці такое. Дайце-ка паглядзім. Я упэўнены, што мы... Калі у нас апошні дзень, калі мы вучыліся? Гэта была пятніца, субота. Ну, можа, дзень-два прапусцілі. Добра. Давайте паглядзім за нашымі раслінкамі, якія выраслі зараз. Цудоўненька. Шмат яшчэ. Пасадзім яшчэ шпіната. Дзе ты? Вось ты. Вельмі карысная рэч. Так. Шмат хто жадае нас пабачыць. Але ў першую чаргу давайте паглядзім, хто ў інтэрнаце зараз. Унізе.
О, пачакайце-ка, я неяк... Блин, можа мы больш прапусцілі? Зараз 13 дзён да поўдня засталося. Не той, каб шмат. Тайфун прайшоў. Манько, мне падаецца, з ёй у нас адносіны вельмі высокія. Мы, можа, зараз і падвысім... Дзе яна? Павешаны. Вось, 6 ўзровень. Не далёка ад максімальнага, я лічу, што вышэй. Што у нас яшчэ? Ну, давайте, пойдем, можа... Так, у нас варыянты. Шинджира. Побачыцца з ім. Афіцер. Жадаю, у яго штосьці новае ёсць. Добра, давайте паглядзім, што ў яго. Можа, новыя прадметы. Тут ёсць яшчэ што ў гандлёвым цэнтры набыць. Зараз гэтым займемся. Нейкія незвычайныя лялькі прыехалі да іх. Гамункулы. Добра. Яны дазваляюць нам не закінуць ад некаторых магчымасцяў ворагаў. Так. Калі мы набудзем усё, што толькі магчыма, у нас вельмі хутенька скончыцца грошы. Але тут неблагія прадметы. Давайте сконцентруемся на броне. Набудзем. Тым, у каго горш за ўсё з гэтым. Джунпея самая дрэнная броня. Давайте Джунпея набудем. Давай. Оденем. Продадим трошечки заробленых там грошиков. У Акіхіка як дрэнна. Горш няма куды. Так. Міцуру яшчэ няблага. Айгіс даволі дрэнна, але можна трымацца. Кен. Таксама вельмі дрэнна. Можа, я зараз не ў яго набуду, а у жанчыны там вось в гэтым пакою. Яе можна абменьваць. Так, вось тканіну. Ух, якая 235 броні. Так, давайте возьмем. Мы можем набыть вось гэта. Не, только одну. 235, блин, так, ее ожидание. Давайте. А нижние, чему мы не можем набыть? Тому что у нас не хапае нейкага серебряного кварца. Сандали нейкие. Ну, ничего. Блин, тут рознага, вельмі крутые. Рознага типу зброя. Усё хрень. Хрень. Так само полная хрень. Тут неблагая зброя, але ж мне для гэтага патрэбны ресурсы, якіх яшчэ ў мяне пакуль не хапае. Больш моцная варыянцыя, але такое сабе. Так, у Кенам, давайте палезем яшчэ, вяртаемся да паліцейскага. Яшчэ патрацім нашых грошыкаў. У Кена было такое сабе, так, у вельмі дрэнна у Кена ўсё. Я возьму зноў жа
Вот эту. Everything looks good. It's all yours. Взяли и продадим его старую. Либо не. Не, пакуль пакінем. Карамару. У яго таксама вельмі ўсё дрэнна. Бароніць ад святла. Блин, я так реально усе мої гроші I got some страчу. stuff you might. What are you looking for? Ну тут усё добра. Добра, пакінем, у нас амаль нічога не засталося па грошах, але яны нам яшчэ спатрэбяцца. Панядзелак. Ту-ту-ту. Быў нехта, каму можна было прадаваць розныя каштоўнасці, якія мы сабралі. Але мы... Пачакайце-ка. Альбо гэтыя каштоўнасці мне патрэбны. Добра, пойдзем да Майка сёння. Или не? Не-не-не, да Арагакі. Паглядзім, бо яго гісторыя пакрыху такім чынам разгортваецца. Ён жадае аб нечым паразмаўляць з намі. Thanks. I got a favor to ask ya. Зноў панеслася нам канверты гэты Give ганяць. this to Kirijo. Перадай яго Кіріджа. Preferably while you're at school. У ідэальны, калі яна будзе ў школе. I haven't suddenly decided to go back to school or anything. Я не вырашыў раптоўна вяртацца ў школу альбо штосьці такое. It's a form to extend my leave of absence. Гэта дакумент, які прадліць маё... Я не ведаю, ну, па тыпу leave of absence, хутчэй за ўсё як акадэмка. Don't make much sense to be in an extracurricular squad if I get expelled. But I'll drop it if I can stay absent from school. А чаму мне гэта даеш, а не самастойна? Going myself would be more of a pain than it's worth. Plus, it seems like Kirijo depends on you. It should be pretty easy to hand it off if you do it at school. I'll pay you back for this. So help me out, alright? Розмовляв та Санадой на эту тему, не? This has nothing to do with him. Besides, I already know what Aki would say. Тим більше... Ён говорить, що вже ведає, що він скаже. Ну... Що робить, що робить? Huh. I don't see you two together very often. А, ось і наш боксер. What are you guys doing back here in the middle of the day? Розмовляємо. That envelope. I'm guessing that's not the form for returning to school. Hey, if Shinji keeps this up, you'll be his classmates next year. You and Junpei should practice addressing him casually. In fact, go ahead and boss him around a bit. I'd rather get expelled. We're gonna finish the battle this year. I've got no reason to stay enrolled after that. Откуль такая выпэўненасць у цябе? Ён упэўнены, што мы скончым змагацца з ценямі ў гэтым годзе. You За know гэтага ён exactly можа how кінуць concerned школу. Mitsuru is about you. You know what this form means to her, don't you? Don't tell me you forgot your promise. Аракана, чорний капелюшик видає гуки, як лазель. Як вона? Чик. Або нешта. Нешта такое. Sorry. Didn't want to drag you into my problems, but still counting on you for that. I've never seen Shinji ask someone else for help with his own problems before. Цікаво. Шинджі ніколи раніше не питав нікого, каб допомогти з чимось. He'd never say it out loud. But I think he Він really ніколи trusts you. гэтага не скажа, але мне падаецца, ён вельмі давярае табе. Even just being able to stand a guy that antisocial is an accomplishment. I think he actually likes the fact that you don't back down from anyone. I'm not gonna nag Shinji about going back to school anymore. Just do what you think is best. I'll leave it.
Так, 13 дзён. Гледзячы на гадзіннік, вы ведаеце, у нас ёсць, ну, невялічкі шанец сёння амаль дабрацца да поўні. Залежыць ад таго, колькі на нас накідваць івентаў будуць. Карамару будзе глядзець нешта пра ваўкоў зноў. Yes. Яна жадае папіць гарбаты. Добра. Гаворыць, мне нават напісала, што гэта адчыніць ёй новую магчымасць хутка. Thank you. Пагладзіць шабака, на жаль, нельга, альбо адразу ісці глядзець ім кіно, альбо не. Pair well with tea. That said, I'm not terribly well versed in the art of cuisine. So I'm hoping to make some simple karumeyaki. Did your teachers ever show you how to make it? Я не ведаю, што такое карумякі, але я спадзяюся, мой персонаж ведае. All right, let's get started. Temperature control is key. We want to turn off the heat right before it hits. Записывайте рецепт карумякі, калі ласачка. Кантроль тэмпературы — гэта самае галоўнае. Калі ласачка, трымайце тэмпературу. Трэба выключыць гэта самае. Як яе? Пліту да таго, як яна дасягне 130 градусаў. Разумелі? Let's put the sugar in the ladle first. Трэба яшчэ пакласці цукар. Разумелі? Карумякі гатовы. Цудоўная праца. Усім дзякуй. What a nostalgic flavor. Рэгана, чаму яны не зрабілі магчымасць проста пагладзіць? Вось, я не ўпэўнены, трэба будзе паспрабаваць у наступны раз, бо я звычайна проста адразу размову ішоў. It may not require hours in the kitchen, and the taste isn't particularly complex. Яно выглядае проста як нейкае печыва, я не ўпэўнены. But I'm quite fond of these. And more than anything, it's nice that we can make it ourselves. You know, when I saw this for the first time, I thought it was like magic. I've tried making it myself a number of times, but I ended up burning it on every attempt. I guess you could call it a bittersweet memory. But I didn't give up. I continued practicing. And that's finally led to our success today. What do you think? Рэгана, для дзяўчынкі з адным вокам яна недрэнна гатуе. Складана так. Гэта ускладняе задачу. Але час ад часу у яе другое ока з'яўляецца. Hearing you say that makes me glad to have shared it. Back home, there were plenty of opportunities to host formal dinners and tea parties, but I never considered it particularly admirable to have someone else prepare the extravagant dishes. Doing the cooking myself also allows me to talk with you like this. And isn't that sort of familiarity the key to understanding each other better? I think this might have been what I was missing. Instead of complaining. Каб вы разумелі, яна з вельмі багатай сям'і, і ў іх там хапае яшчэ пакаёвак і рознага роду там дварэцкага і ўсякага такога там у ёй. Скажем так, яна расла у незвычайных абставінах. Є новая магчымасць. Калі Міцуру знаходзіцца ў бойкі, яна падвышае верагоднасць таго, што мы трапім крытом у ворага, на якім ёсць які-небудзь статус. Яны так падвышаны, то бок калі вораг атрымлівае любы статус, напрыклад, упаў, альбо ў яго там страх, альбо канфуз, альбо нешта мы наклалі яшчэ, атрута, напрыклад, таксама. Па іх трапіць крытом верагоднасць, яна вышэй, чым звычайна, але з гэтым яшчэ вышэй будзе, калі яна будзе удзельнічаць у бойцы. It's fascinating, the kind of things you learn by simply inviting someone over for tea. Thank you. I hope we can talk again like this sometime. Oh, right, I had a favor to ask. There's still some sugar and baking soda left. Do you think you could help me make another batch? Karumeyaki keeps for a long time. This could be a good chance to make some for the others. Я прапаную зрабіць яшчэ гэтых карумеякаў. Нейкіх якаў. Дванаццаць дзён да поўдня. Good morning. This is Elizabeth.
Вітаю, Елізабет. calling to inform you that О, Martin людзі has ordered за- his апынуліся ў target тартары. this time, I Цудоўна. believe. Please swiftly and safely conduct a Ласка, search and выцягніце rescue. іх адтуль. Goodbye, Мы Martin. гэтага рабіць не будзем. Як мы будзем, але ў папярэднія разы 2 разы перад поўняй у нас яны літаральна ў апошні дзень з'яўляліся. Я зараз захаваюся спецыяльна на нават на новае захаванне. Потом. А вось. Будзем трымаць яго вось да гэтага моманту, калі што мы зможам вяртацца. Так, і можам пабавіць час з Карамару. Давайте з Карамару. Вось. А што мы зробім? Справа ў тым, што ратаваць людзей трэба да поўні, бо тады падчас поўні яны там загінаюць. Каб не заходзіць у поўню, ратаваць гэтых двух, а потым яшчэ праз 10 дзён зноў ісці у тартары і ратаваць яшчэ кагосьці, хто там зноў заблукаў дзесьці. Мы лепей зайдзем і пройдзем усё адразу за адзін заход. Такі сабе з нас ратавальнік. Ну, а што яны жадалі? Хто там? Карамару. It really is you, Koromaru. I'm so glad to see you again. I was worried when I didn't see you at the shrine gate. But here you are, looking better than ever. Жанчына, што вам ад яго патрэбна? Не, я бачу, што ён шчаслівы. And so well dressed. You've become quite the fashionista, haven't you? Oh, good boy. Good boy. Do you live in the storm? Is Koromaru in good hands here? Яна літаральна размовляе з Карамару, і нас поўнасцю ігнаруе. Нават не павіталася. Ah, I thought so. By we, I take it you mean everyone in this storm looks after him. I'm glad you found somewhere you can relax again. А ти хто Oh, така? don't you worry about a thing. You can live wherever you choose. I have to get going. Take care now, the both of you. Давай, її перекладай. What's wrong, Koromaru-san? I see. So that's what's troubling you. That woman from earlier. She Та женщина offered to что? take Koromaru-san in Угу. at one Яна point. жадала ўзяць да сябе Карамару ў нейкі пэўны But момант. at the time, he still had unfinished business to Але ў attend той to. час ён не мог, у яго былі свае справы. Of course, she is unaware of that. Але яна не ведала пра гэта. So in all likelihood, she may still carry the wrong impression about Koromaru-san's Так што і нават зараз у яе можа быць іншае неправільнае ўражанне аб пачуццях Карамару. У нашых думках з'явілася тое, што трэба выправіць гэта. Oh, it's you again. Is everything all right? Would this happen to be about Koromaru? Don't worry, I understand. Sometimes you don't even need words, right? He's such a sweet, smart boy, isn't he? So really, I'm all right. But thank you for being so thoughtful. The way he's by your side. He looks just like he did when he was with the priest. He must really trust you from the bottom of his heart. Please, take good care of Koromaru. Нечакана. Тут даволі кранальны момант, яна гаворыць, ну, па тыпу, я калі бачу вас, ну, мы прыйшлі, каб вызначыць, што Карамару былі свае прычыны, каб не пайсці з ёю, калі яна жадала ўзяць яго дадому, бо ён тады бараніў святыню ад ценяў,
і таму не мог пайсці з ёй, бо жадаў выканаць гэта. І пасля гэтага вы зараз бачыце нас дваіх галоўнага героя Карамару, яна бачыць святара, які быў былы гаспадар гэта Карамару. І яны мы быццам бы разам зноў, то бок бачна, што ён шчаслівы. Ось, і яна спытала па тыпу зараз што ж пытанне за каб я яго пераклаў, так? Калі ласка, даглядзі за Карамару. Я такой, я буду даглядаць за ім да самага канца. І камера просто поворачваецца, і Карамар літаральна ў кадры такой, я тут. Яна можа ўзяць да хаты таго каточка. Вось гэта была бы добрая ідэя, але, на жаль, у мяне варыянтаў дыялога не тое, каб шмат. Koromaru really has been blessed with so many wonderful friends. Be sure to cherish them, okay? You'll be at that dorm from now on, won't you? Well, I'll have to visit you again then. Угу. Спрытнасць персоны Карамара Цербера павялічылася на 3. Oh, it's you. Well, Так, хто чым займаецца? Хто ждае час пабавіць? А з табою ёсць ужо нешта там? Альбо не? Шинджира. Что у тебя тут? Не персона, я ждаю теоргию поглядеть. Все добре, в принципе. Може побавим час 10 тут нехта. Як у вас тут справа? Ніхто не ждає бавить час. Чем мы можем тут заняться? Так, можна пайсці ў кафе Шагалы, там падвышаюцца параметры, якія нам не патрэбны, нам бы грошы зрабіць неяк. Блін. Аргана, вось так і ў Baldur's Gate чамусьці нельга забраць усіх каточкаў горада ў лагер. На жаль. Але там ёсць добры савамет і добры хлопчык. О, ці можна паводзіць кармат? Не? У добрым настрою. Удобно. Шинджира? Давай пагатуем. Ён можа нас чамусьці навучыць. Бо ён працуе як шеф-повар. Don't give me that look. We got a lot of pork because it was cheap. Part of me thinks starting with fried food might be hard. But the basics are pretty much the same. Яшчэ 500 адпраўляецца на Sunless Skies. Asking me to teach you how to cook. Удобно. Why do you want to learn so much? You don't really think things through, do you? Арган, то бок школу ён не скончыў, але паспеў да шэфа дарасці. Ну як, ён гатуе амаль як шэф. У такім сэнсе. Я зараз спрабую пабачыць, як далеко на Sunless Sky дабралося. Мне падаецца, даволі высока ўжо. Параўнанне, так сказаць. А хто ж цябе рыхтаваў? Ён не сказаў, але ён навучыўся ад кагосьці. Stick a chopstick in the oil and check for little bubbles. Wait, you're putting on too much heat. The meat ain't gonna taste good if it's too tough. Pretty good job, considering it was your first try. You've still got room for improvement, though. Especially in the way you handle the knife and fryer. But if you're serious about it, then just practice. Alright, let's clean up. You ain't done cooking until everything's put away. So don't slack off. Трошки павучыліся гатаваць з ім. Не ведаю навошта, але ён быў адзіны, хто жадаў пабавіць час. Так.
Сёння фестываль кіно. Ці ёсць у нас грошы на фестываль кіно? 26 тысяч. Павінна б хапіць. То можа. Кен? А можна далей гісторыю Карамару працягваць. Зараз я падназіраю, хто тут яшчэ ходзіць па хаце. Можа нешта чагосьці жадае. Рэгана, чаму вы яму не павучыць тую дзяўчынку, якая спрабуе ў гатоўку? Вось было бы цудоўна, але ж, яны неяк самі па сабе ў вакууме. Так, давайте з Карамару час. Вітаю, Вулчара. Бабай час Карамару. Well, hello there. It's the inseparable duo. А ось гэта дзяўчына зноў. Yes, you're still a good boy today, too. Oh, my gift is going to get cold. Look, I brought you some takoyaki today. It's Octopia's specialty. Taco-free takoyaki for dogs. There's one for people too, so enjoy them together, okay? Спецыяльны такаякі для сабак. Яна падарыла яму. А ты хто такі? Оу. Это той сабака, які загнаў маленькага хлопчыка раней на пляцоўцы гульнявой. І зараз ён выглядае у даволі дрэнным стане. Так, гэта той сабака, якому хвост атапталі. Карамару вырашыў падзяліцца з ім. У яго ёсць ашэйнік. Трэба спытаць, можа, афіцэра. Можа, знойдзем яго гаспадара гэтага сабакі. Нам трэба яшчэ... Куды мы іх усіх падзенем? Але чаму не? Але ж перша, што трэба знайсці яго гаспадара. Ніхто не гаварыў, што страціў сабака. Афіцер Курасава трошкі ведае пра тое, што мы робім. Ён не да канца разумее, што мы робім, але ён ведае, што гэта дапамагае. Ён ведае, што за нашай працай людзі з сіндромам эмпатыі вяртаюцца да нормы. І таму ён пастаўляе нам зброю, хутчэй за ўсё, за тое, што яшчэ Кіріджа Груп, карпарацыя, яму яшчэ сказала, што па тыпу так рабі. І вось зараз ён жартуе на тэму, вы што, ўжо і сабакам дапамагаеце? Гэта вялікі будынак, а народу няшмат. Но згодны. Вітаю, Вілдаев, вітаю. У нас тут шмат сабакаў ужо. Maybe he got it from the priest. And now that he's with you, he's more righteous than ever, isn't he? Anyway, hang on a minute. No answer. Hello, this is Officer Kurosawa from the Tatsumi East Police Station. Well, it was written on the collar. Yes, no one answered, so I called you instead. Зараз телефоную ў галоўны дэпартамент. Можа, гэтага сабаку шукалі. Яны нават ведаюць, хто гаспадар. Яны зараз у шпіталі. Ага, гаспадар знаходзіцца... У гаспадара зараз сіндром эмпатыі, і ён у шпіталі. The owner's family will take the dog in.
Cases like this one have been on the rise. А то ўжо здараецца не ўпершыню. Ну, у сэнсе не з гэтым сабакам, а ўвогуле, бо людзі падаюць у сіндром паты і не могуць даглядаць за сваімі Pets are being жывёламі. abandoned because their owners are falling prey to apathy syndrome. And to survive, the pets have no choice but to take to the streets. І каб выжыць, гэтыя жывёлы выходзяць на вуліцу. Maybe you need to hear this. So just know that you guys are doing fine. I don't know the whole picture, but that much I'm certain about. I'm gonna get back to work now. Watch yourselves on your way home, all right? Карамару, що жадаєш його взяти з собою? Тую собаку возьмуть те саме родные таго чалавека, то бок родные гаспадара, і знайдуць з кім пабыць. Карамару сумна ішоў дадому і не мог вырашыць па тыпу яго бянтэжыла альбо сітуацыя сабакі, альбо стан увогуле па тыпу што рабіць з ценямі і тартарам. Я прапанаваў яму, што мы нагадаў яму, што мы адзіныя, хто можам змяніць, і это тое, што мы будзем рабіць. Ён зараз больш упэўнены. А для нас адзён да поўні. Так, план прыкладна такі. Мы паспрабуем прайсці як мага бліжэй да поўні сёння, і ў наступны раз што мы зробім, гэта пойдзем у тартар, адразу выратуем як мага больш людзей, там у нас ужо 2 заблукала, можа выратуем яшчэ больш, таму што яшчэ можа нехта зайсці туды за гэты час, за гэта 11 дзён, выратуем іх усіх і потым пойдзем на боса. Вось такі план прыкладна на наступны раз. А зараз паспрабуем як мага бліжэй дабрацца да гэтага моманту, да поўні. Спадзяюся, там не будзе такога, што так мы ў бяспецы, я думаю, зараз, каб захавацца, таму ну, всякі выпадак. Ну, з 11 дзён я ж павінны даць яшчэ часу. Правильно. Не будзе такога, што зараз рэзка пачнецца нейкі капздец. Рэгана, там была вельмі дзіўная кветка для мура. Мне падаецца, гэта з-за таго, што зараз на вуліцы паўсюль анімацыя пасля тайфуна. Як паглядзець, то усе раслінкі, яны трошачкі такія... Зараз, каб знайсці прыклад. Вось тут можа, пабачым. Усе дрэвы нешта хістаюцца. Ну тут... Нет, тут няма прыклада. Вось тая кветачка, вось тут, бачыце? Там тыя кветачкі ў вазоне. Не, там цемры хістаюцца. Ці можа яшчэ прыклад нейкі пабачу. Ось, мне падаецца, яна тая дзіўная, это просто тая, на якой ёсць анімацыя. Ось яшчэ станцыя можа быць прыкладам, але я не помню, што тут дрэвы ёсць. Не бачу ніякіх дрэваў. О, літаральна людзі з сіндромам патыі на зямлі паўсюль. Ну добра, вяртаемся ў наш інтэрнат. Я адзіну рэч забыў, трэба зайсці да гэтай, да Элізабет, мы даўно не хадзілі туды. І яшчэ ёсць у нас, як мы можам здабыць трошачкі грошай, мы можам прадаць нашы каштоўнасці. І мне падаецца. Не, гэта не тое. Чакайце, каму я мог прадаць? Я ўпэўнены, камусьці можна было прадаць. Аргана, а катушка пакарміць, так мы ўжо накармілі яго.
Мы ў сэнсе накармілі, што нам уже не патрэбна яго карміць ніколі. У цябе можна новае набыць. У нас грошай-то няма. Блин, я памятаю. Нават не яму, мне падаецца афіцеру можна прадаць рэчы. Нашы каштоўнасці гэтыя. Вось. Вось гэтыя манеткі розныя, яны нічога, іх літаральна можна ўсіх прадаць. Так? Мне падаецца, было такое. Вось, прадаць все прадметы. Вось, 370 тысяч. Ні халеры сабе. Можна і бянтэжыцца ўжо наконт грошай. Катачак забыў, што я яго карміў. Дык я яго пакарміў, а атрымаў нават ачыўку за гэта, і у яго ўсё павінна быць добра. Там так і напісана было. З ім усё добра. То бок ён не толькі прадае канфіскат, але і займаецца скупкай. Так, вельмі добрыя паліцэйскія. Цудоўны. Тут чорны рынок адчынены. Крамар, ты чаго жадаеш? Пацараваць? Не тое, каб гэта зараз патрэбна. Давайте пабавім лепей час за надай. Яго новая магчымасць можа адчыніцца. Вось, пагатуем за ежу. Handle the cooking. You just eat and then take care of cleanup afterwards. This time I want to try hot pot. I can probably handle that, right? Hey, don't worry. We've got chicken, onions, carrots, mushrooms, tofu. Nothing strange here. Just regular ingredients. All right. Why don't you go get a plate and sit tight? I've been so busy lately. I've had to leave most of the boxing team activities to the junior members, but they actually won a team event at a rookie tournament. So, I thought I'd put together this little celebration for them. Ён апошнім часам не мог займацца шмат, што для яго дзіўна, ён не трэніраваўся некаторай якудза ўжо якась. Гэта, блин, палова японскіх гулін, гэта вельмі нагадвае якудзу ў гэтым сэнсе. Ён шмат часу, ён даволі часта не змог, як это сфармуляваць зараз. Ён прапусціў шмат трэніровак сваёй каманды джуніораў па боксу, але яны выйгралі спаборніцтва, і ён жадаў зрабіць для іх вось падарунак у выглядзе абеда. Actually, I've been so occupied with my own problems that I haven't been able to coach them much. Still, they appreciate the work I do put in, so I'm proud of them. I gotta say though, hot pot is an interesting concept. Every ingredient adds its own flavor, and the end result is so great. It'd be nice if C's could mesh just as well, with a ragtag group of members. I know everyone's wildly different from each other, but if there's anyone who can make it work, it's you. Anyway, when I'm out there on the front lines, I'll make sure I'm in a position to showcase my strengths. Boxing's taught me that once I get into the rhythm of battle, nothing can stop me. That's my fighting style. Don't forget it. Што ў яго за новая магчымасць? Характарыстыка. Вельмі павялічвае эфектыўнасць баху на самого сябе, то бок калі ён будзе выкарыстоўваць. У яго гэта яго асноўная, яго, скажем так, асабістасць, яго асоба вельмі залежыць, ён вельмі сканцэнтраваны на тым, каб стаць мацней. Яго шкала тэургіі запаўняецца за тое, што ён падмацоўвае сам сябе, то бок выкарыстоўвае свае жабавы на сябе. І вось гэта яшчэ характарыстыка падвысіць магутнасць гэтых бафаў. Такім чынам яго самого сябе мацаваць яго будзе найбольш эфектыўна. Рагана, яны з капелюшыкам раслі ў прытулку кухараў. Выглядае, што так. Я не ведаю, што ў іх там за прытулак такі быў. Maybe udon or rice porridge? Or how about some protein dumplings?
morning. Она вельмі спадзяецца, што мы скончым змаганне з ценямі яшчэ да зімы. Бо пасля тайфуна даволі холодна. Так, паспрабуем не заснуць, пакуль яна распавядае там сваё пра мігрэні. У меня есть адчуванне, што нам прыйдзецца яшчэ нейкі тэст прайсці дакладна да канца яшчэ гульні. All right, everyone, settle down. О, яшчэ адзін. So, there won't be any more classes this afternoon. Заняткі адмянілі, але... And you're free to goof around. It's time to work together and put away the Culture Festival displays and decorations. яна рыхтуецца да фестываля. Добра. Путавей, в сэнсе прыбраць іх. Бо там з-за тайфуна не атрымалася нават фестываль гэта правесці. Наколькі памятаю, каб вы разумелі, я можа зараз блытаю, але я чуў нешта такое. Можа гэта не пра гэтую гульню ішла гаворка, але яны прыбралі гэты фестываль толькі з-за таго, што ў іх не было таксама грошай, літаральна. Ім прыйшлося дадаць гэты тайфун з-за таго, што яны планавалі дадаць фестываль, але прыбралі, бо грошыкі скончыліся. Okay, let's hurry up and get this over with. Roger that. Got it. I guess this was the photography club's display. Look, I got a pretty good picture of you. Whoa, the guy who took first looks pretty suntanned. That's Hayase. He's crazy fast. Of course, it's only a matter of time until I take him down. You've already got him beat in the sweaty department. I swear I've never seen you without your gym clothes. Then again, maybe you're the smart one here. Just walking around is enough to work up a sweat these days. Hey, you guys can jabber all you want, but at least keep things moving. At this rate, we'll be here all day. Sorry, Takeba. My bad. Hey, what's got you all worked up? Nothing. Jeez. Yo, I brought the tools and stuff. The nail puller, tape, and If you require a drill, I have one to follow. Гэта саме, ну, яны іх размовы ідуць, яны там фоткі паглядзелі, і зувага такая, прыйшоў Джунпэй са сваімі рэчамі і такі, блин, ну я знайшоў увесь рыштунак, тут і цвікадзёр, і там яшчэ нешта, і потым ён забываецца, і якам яшчэ, і нешта там яшчэ патрэбна. А ёсць такая, калі вам патрэбна дрэль, у мяне ёсць адна усталяваная, блин, рукі дрэлі. Cool, thanks guys. Wait, hang on. Where's the bubble wrap, Iori? bubble wrap? Упаковка. Oh, right. we gotta Забывся. Pack stuff up. Good call, man. You should go get it. You know where they keep that stuff, right? Well, yeah, but you're the one who forgot to grab it. Oh, are you sure you don't want to go? That place is like a paradise, you know? Some fine chicas there, it'd be just your type. What? No way. You serious? Give me the details, man. Ahem. I believe I asked you all to hurry it up so we could go home. Oh, sorry, Yuka-san. Man, talk about an ace directive. I heard that. Jeez, how stupid can you be? Junpei? More like Stupay. Мне падаецца, яна так ужо жартавала. I'm getting deja vu. Так, я не забыўся. Fine.
playroom later. Ён забыўся на упакоўку і прапанаваў іншаму падабраць яе, але ўсё ж такі яны пераканалі яго. Events I was looking forward to, like the stand-up comedy duos. They said it was going to be open mic, so I was planning on trying it out. Oh, really? With who? You? Wait, me? You gonna just push me on stage without even saying anything? I'm just messing with you. It was actually Miyamoto. Who, me? Hell no. Just another joke. Chill out, guys. I'll do it with you then. Now that's the spirit. Why don't we show these guys what we've got? Hello out there, everyone. We're the famous comedy duo. Tomochika. Я увязаўся ў тое, што не патрэбна было ўвязвацца. Ён жадаў справа ў тым, што з-за таго, што фестываль прапусцілі, у іх пайшло абмеркаванне, чаго жадалася бы, чым бы заняцца. Альянс гэта Fallout New Vegas? Не, гэта першы Fallout. Яму і так не вельмі шанцуе, то на кіберга западзе, то на псіхічную. Ну, гэта яму складана даволі. Дык вось, ён збіраўся, Кенджі вельмі жадаў пайсці на фестываль, нічога не атрымалася, ён спадзяваўся пайсці з кімсьці на па тыпу стендап, то бок адкрыты мікрафон і пайсці там павыступаць, і прапанаваў мне паўдзельнічаць проста з таго, што ён нарыхтаваў. Nice and snappy. You're pretty good. Man, I can't wait for the Culture Festival. It's gonna be awesome, huh? What? You've given up already? All you gotta do is sleep like 360 more times and bam, Culture Festival. You know what they say? Early to bed, early to rise. There you go. We got a top quality one this time. Kind of depressing, though. Hey, speaking of jokes, here's a good one. What do you do when your key isn't working? Так, я ожидаю это зрабіць. Ён адзін з жартаў яго. Што ты будзеш рабіць, калі ключ не працуе? Key isn't working. Мой адказ keep trying. Keep у сэнсе як ключ, ужасныя жарты. That's the lamest joke I've heard in years. Это ж цудоўна. Чаму табе не падабаецца? Guess that's the best GeckoCon has to offer. Not bad, considering we didn't rehearse this at all. Man, we would have been great. All right, break it up, you guys. Seriously, I take my eyes off you for 1 second. Юлдайф, я гляджу тут Sims. Ну, гэта вельмі такі цудоўны Sims. Нешта пайшло не так. Арыгана, мне падаецца, не пагадзіцца. Гэта не той Sims, на які мы дамаўляліся. Oh, so word got out about that. I, for one, am fine with missing that opportunity. And a lot of guys were real disappointed. Ain't that right, Miyamoto? Huh? How should I know? Wait, why are they disappointed? The maids are there to help at the cafe, right? Such a pure soul. Well, it's kind of something that guys fantasize about. Mainly Junpei. Oh. What are you looking at me for? What did I do? Junpei-san. Oh, come on. You too, Ai-chan? Арыгана, не, мы будзем у першым Сімсе рабіць лутагобліна. Лутагобліна? У сэнсе, мы ўсю хату заставім рэчамі, якія толькі знойдзем. Будзем у смецці жыць?
Мне падаецца, у першым Sims не той, каб шмат гэтых наладаў персанажа, мы стыкса там не зробім, калі што. Так, што у нас яшчэ ёсць? 10 дзён засталося. Давай-ка, Юкары. Жадаю пабавіць час разам, Міцуру. Наконт Арагакі, давайте яго гісторыю далей прасоўваць. Мы перадаем ей зараз той канверт, які перадаў нам Арагакі, гэта хлопец у капялюшы. Дык вось, справа ў тым, што ён спрабуе працягнуць свой па тыпу акадэм отпуск. Але па тыпу ён зараз не ходзіць у школу, але жадае быць да яе прызначаны, каб яго не выгналі, бо тады яму не дадуць магчымасці жыць у інтэрнаце з намі. Ён дапамагае камандзе, ён спадзяецца, што мы скончым бойку з ценямі і потым ён сыдзе, нават не будзе ўвогуле хадзіць у школу. Гэта яго план. Ось, і гэты канверт мы зараз яе перадаем. Я не спадзявалася, што ён вяртаецца ў школу. Яна трошки расчаравана. І Валдай, басейн без лет будзе, калі заробім на яго, то так. То яго з персонай выгадніць. Вось гэтае пытанне, бо мне падаецца, Кіріджа груп будзе зацікаўлена ў тым, каб і ўтрымаць яго тут. Пад пытаннем тое, я ўсё яшчэ, гэта нам прайшло колькі? Ужо амаль год, калі мы, як мы тут, ну, як амаль, прыкладна 9 месяцаў, нешта такое. І за ўвесь гэты час мы так і не ведаем, хто дае грошы на нашу групоўку. Хутчэй за ўсё, гэта Кіріджа груп. Яны прадстаўляюць усё. Прадстаўляць таксама хутчэй за ўсё на іх працуе. Проста не зразумела ў гэтым сэнсе. Кіріджа мае персону, так? Яна можа пацягваць рэсурсы ўсе, але прадседатель якім бокам тады? Ён жа павінен на камусьці адказваць за нас. Я жадаю нам нешта распавесці пра гісторыю ўвогуле. Я ніколі не распавядала цябе, як ўсё было да таго моманту, як ты далучыўся. Наша каманда SES пачала спачатку толькі з 3 чалавек. У сярэдняй школе я спытала Акіхіка, каб ён далучыўся, і Арагакі пайшоў за ім. Мы нават не ведалі, што мы робім тады. Былі маладыя, як это, inexperienced, без досведу, і у нас амаль не было ніякай інфармацыі, з якой мы маглі пачаць нашу працу. У нас тады амаль не атрымлівалася прайсці нават праз уваход у Тартар. Каб вы разумелі, мы ўжо зараз у Тартары дзе там на 120 нейкім паверсе? На зараз стары таксама ніякая інфармацыя. Мне падаецца, ёсць інфармацыя, проста ні халер не гавораць. Я жадаю заўважыць, што у Акіхіка ўсё яшчэ пластыр толькі на носу. Не, паглядзіце, пластыр на галаве ўсё яшчэ ёсць. То бок гэты пластыр на галаве ніколі не сыходзіць. І на носу яшчэ. Ёсць толькі не ў нас, так. Actually exploring the tower like we're doing now was nothing more than a pipe dream. Сапраўды даследаваць вежу, яна мае на ўвазе Тартар, як мы зараз гэта робім, гэта было не больш за мараў. Even with all our shortcomings, we worked decently as a team. Нават з нашай той сітуацыяй у нас усё роўна добра атрымлівалася, як у каманды. As peers, it was easy for us to connect, and the work was hard but fulfilling. Як члены каманды нам лёгка было, як это,
нам лёгка было разумець адзін аднаго, і праца была цяжкая, але прыемная. Ждаў бы я гэта пабачыць. Oh, I'm sorry. I'm not complaining about our current circumstances. We've discovered how to eliminate the dark hour. Мы даведаліся, як знішчыць цёмную гадзіну, і з таго моманту мы становіліся толькі мацней. However, Аднак, after what happened in пасля Yakushima, таго, што здарылася у Якушыма, і пасля таго, як прыяднаўся Рагакі, што здарылася Якушыма? Пасля таго, як зноў прыяднаўся Рагакі, складана не ўспомніць старыя дні. maybe I'm so concerned about re-enrolling him in school because I'm still living in the past. Магчыма, я так заклапочана тым, каб вяртаць яго ў школу з-за таго, што я ўсё яшчэ жыву ў мінулым. Такі Якушыма, гэта месца, але я нешта не ўпэўнены, не памятаю, дзе канкрэтна пра якую Якушыму гаворка. Таму што яго прысутнасць так важна, у сэнсе прысутнасць у школе. Well, sometime after we started working as a team, we all came to an agreement. Праз некаторы час пасля таго, як мы пачалі працаваць разам, як каманда, мы прыйшлі да пагаджэння. We promised we'd all graduate together. No one left behind. Мы вырашылі, што мы усе скончым школу, усе разам. Akihiko was just as reckless back then, too. Reckless. Я разумею, пераклады гэта не маё. Давайте reckless. Безразважны, неабачлівы. Безразважны, ён і тады быў безразважны. Aragaki was always the one reminding him that our lives were at stake. Рагакі заўсёды нагадваў яму, што наше жыццё у гэтым самым стейк. На кону стаіць наше жыццё. І зараз, каб у імёнах не заблыталі, хлопец у сярэдзіне. Гэта Акіхіка. У яго персона, не памятаю, як дзве гэтай персоны клічуцца, імёны заўсёды забываю, але яго персона паказвае Бога, які, там, божаство нейкае грэчаскае, мне падаецца, якое было бессмяротным. І ў яго быў брат у гэтага божаства. І гэта персона належыць. Пераходзім хлопцу злева. Рагакі. І яго персона, гэта божаство брат. Яны персоны браці, скажем так, богі браці. Адзін з іх бессмяротны, а другі з іх загінуў. І бессмяротны падзяліўся сваёй бессмяротнасцю са сваім братам, але гэта абодвух зрабіла часова смяротнымі. Яны знаходзяцца, за іх названы дзве зоркі ў сузор'і блізнюкоў. Вось. І іх характары ў гэтым сэнсе вельмі адлюстроўваюцца ў гэтай сітуацыі. У сярэдзіне стаіць наш баксёр, які заўсёды рваўся ў бойку, і з ім усё ў парадку, і збоку яго сябары, які заўсёды нагадваў яму, што яны не такі ўжо бессмяротныя. Блізнюкі Кастар і Палукс. Дзякуй вялікі. Я не памятаю ўсё ніяк мне з імёнамі кабзда. Although his wording certainly wasn't quite so thoughtful. Але яго вядома, што яго словы былі не такія пранізлівыя. Я уяўляю. It suits him, doesn't it? I guess you've gotten to know him well. Гэта ім падыходзіць, не так? І не так? Мне падаецца, ты іх даведаўся ўжо даволі добра. Даведаўся, пазнаў іх даволі добра. Ever since he left the team, he's acted like he's wanted to punish himself. З самага таго моманту, як ён пакінуў каманду, ён паўдзіў сябе так, быццам бы ён жадаў наказаць сябе. It's almost like he just wants to waste away. I'm hoping he'll remember his promise and
Take a step back and look at himself. Я спадзяюся, што ён узгадае сваё абяцанне і зробіць крок назад і паглядзець на сябе. That's why I gave you the paperwork to get him back in school. За гэта я дала табе усе гэтыя дакументы, каб вяртаць яго ў школу. That was my last hope. Гэта была моя апошняя надзея. Я спадзявалася, але выглядае так, быццам бы гэта не спрацавала. Я скажу Акіхіка самастойна. All right, I'll take this. I'll start on the process for extending his leave of absence. Рагана, што ж было з сястрой баксёра? Мы дакладна не яна згарэла ў пажары. А яшчэ ў пажары, калі яны былі ў прытулку. Так, яна возьме дакументы і пачне працэс працяга яго акадэмка. What's the matter? Зараз выбар, альбо спыніць яе у працэсе, вось яна зараз пачне гэты працэс, спыніць яе і паспрабаваць паразмаўляць за Арагакі, альбо даць яму магчымасць рабіць, як робіцца. Я не ўпэўнены, што ў мяне атрымаецца упэўніць Арагакі ў гэтым. У мяне ёсць вялікія сумневы. Усё ж такі гэта тое, чаго ён жадае. Было б добра пачуць, што ён думае на гэты конт, але ж... Так, дайце падумаць. Давайте паспрабуем упэўніць Арагакі ўсё ж такі вяртацца ў школу. Oh, sure. What's wrong, though? Is it missing a page? I'll let you handle it then. Make sure to let Aragaki know as well. Паспрабуем яго упэўніць. Так, у нас яшчэ ёсць час, нас не перасунулі ўвечар, гэта значыць, што мы можам пайсці пабавіць час яшчэ з кімсьці. Мікара жадае пабавіць час з намі. Я нажала пайсці ў нейкае месца. По типу... клетки? Окей. Lilies are too fragrant. And roses aren't really my thing. Maybe... Berberis? Oh, sorry. I'm redecorating my room and was thinking of getting some flowers to go with it. Яна збіралася трошки змяніць дэкор у сваёй комнаце і набыць кветак у яе. Ёй падабаецца ружовая, таму давайте прапануем ёй ружовая. You think so? I like pink too. I guess we have the same taste, huh? Ну як, ты літаральна ходзіш ува ўсім ружовым, я просто прапанаваў табе набыць тыя, якія табе падабаюцца. Come to think of it, Berberis by themselves. Але там толькі герберы. Што ёсць? What other flowers do you think would look nice? Oh, wait, you've never seen my room, have you? Well then why am I even asking you? You wish. I'm not falling for that trick. You're as bad as Junpei. To be honest, any flowers would be fine if they were from you. О. Just kidding. Ну і ладно. Это тільки другий уровень. Окей. What should I get? I'm actually a pretty indecisive person. A ranunculus wouldn't be bad either. Так.
Ну, апошнія дня 2 альбо 3 вельмі павольненька цягнуцца так. Толькі 10 дзён засталося. Толькі в смысле усё яшчэ. Так. Хтосьці сёння жадае. Давайте подаглядаем за нашими рослинками. It's nice that we don't have as much crap to deal with up. There aren't as many weeds or pests on the roof. And no moles or... Still gotta watch out, though. Some hungry asshole might try to help himself to the whole... Yeah, normally. I mentioned I did a bit of gardening back in the... І яшчэ 1000 адпраўляецца на Зафорус. Дзякуй вялікі, Акама. If someone sneaks a bite, it's no big deal. Дайце-ка паглядзім. Куды яно? Мне падаецца, оно 10 ўжо... Павінна быць 10 у пяцёркі першай. Альбо прыкладна, не 10 7000. The Forest. Aki got so pissed when that happened. He went after them all by himself. Even though they were twice as tall as he was. Then again, that's probably not much different from how he is now. He hasn't changed at all. Compare that to these guys. Growing bigger every day. This should be good for it. Добре. Рослинки растуть. I'll stay and finish up. You can thank me by... Я нагадываю, што заўтра у нас у 20:00 мы адзначаем момант. У гэты момант мы даведаемся, якая гульня перамагла, і ў гэтую гульню мы будзем гуляць у пятніцу. І у нас набралося даволі шмат, даволі ўсё блізка. За Sims нават прасоўваюцца няблага, там 8400, наколькі бачу. Мне зараз трошки перашкаджае інтэрфейс. Так. Так, у нас усё даволі блізка. Першыя 5 пазіцый даволі блізка адна да адной. Потом далей уже ідуць тыя, што ніжэй. The Forest на 6000, то бок. Таксама у нас есть групповачка невялічкая 6000. The Sims вялікі, неблагі такія шансы. Але пакуль што наперадзе Zero Escape. Далей за ім адразу ідзе. Блін, трэба рыхтавацца, мне трэба падрыхтаваць. Абедзве гульні, якія зараз першая і другая гульня ў мяне зараз не падрыхтаваная. І я не змагу іх просто спампаваць, хутчэй за ўсё, мне трэба будзе падрыхтавацца, паглядзець, каб працавалі нармальна. Яны зноў размаўляюць пра сіндром апатыі на ўздыме 9 дзён перад поўняй. Гаррі Поттера можаш не рыхтаваць? Чаму? А у яго? Чаму? Я збіраю... Ну, я падрыхтую у любым выпадку, бо можа нехта яшчэ закіне на яго. Так. То давайте да Арагайкі пойдзем. Спытаем, як он формы, мы яму дадзім яго форму, паспрабуем яго упэўніць, каб ён вяртаўся ў школу. Ивилдайв отправляет 200, может нават больше. Пакуль што 200 на Zero Escape, замацоўваючы яго на першым месцы. So, are you still carrying that thing around? Я паспрабую яго упэўніць. Looks like you're not just playing errand boy this time. Sorry, but I'm not going back to school. Since it's you, I guess I'll say it. I ain't gonna live much longer. Зато ён вырашыў нам адкрыцца і распавесці. Ён гаворыць, што ён доўга не працягне, то бок ён памрэ хутка.
Ён працягвае жыць яшчэ на леках, але гэта не назаўсёды. Хутчэй за ўсё гэта з-за супрэсантаў альбо яго персоны. Як гэта здарылася? I didn't know my limits, and I bit off more than I could chew. This is what I deserve. Хутчэй за ўсё, ён не канкрэтна не гаворыць, але гаворыць пра тое, што ён з'еў той кавалак, які не змог пражываць. Хутчэй за ўсё, гаворка пра тое, што ён зашмат карыстаўся персонай, можа так? This is my body we're talking about. I know it better than anyone, and I know there's nothing I can do. Here you go! 2 specials! Eat up. The noodles are getting soggy. I know it seems like I wasted your time, but it's the good memories that stay with you and get people through their struggles. But it's also the mistakes you made that haunt you forever. I gotta use what time I have left to set things straight. I don't have the luxury of doing anything else. Ён... Зараз я яго слова ўсе перакладу. Это добрыя ўспаміны, якія застаюцца з табой і дапамагаюць людзям прайсці праз іх складаныя часы. Але гэта таксама і памылкі, якія ты зрабіў на шляху, якія будуць пераследаваць цябе ўсё жыццё. Мне трэба выкарыстаць увесь час, які ў мяне застаўся, каб выправіць, што я магу. У мяне няма магчымасці, каб траціць яго на што-небудзь яшчэ. Але ты даў абяцанне. Ён вельмі любіць трымаць абяцанні. Damn, you really don't mince your words, do you? But you know, that ain't so bad. It's way more refreshing than having someone keep quiet because they're scared of hurting my feelings. That's gotta be why they depend on you so much. Aki and Kirijo are fighting with way more confidence than they had 2 years ago. Yeah, you're just something special. But look, if you got time to waste on me, then go spend it on someone else. Like Amada. He's still just a kid. He's way in over his head. Чаму? Што не так з гэтым Амада? Чаму вы ўсе так чапляецеся за яго? Ён гаворыць, што па тыпу не калі ты проста губіш свой час са мною, табе лепей бавіць яго з кімсьці яшчэ, напрыклад, Кен Амада, ён ўсё яшчэ малады, яго малады, ну там розніца ў іх, гадоў 8 ад сілы. І трэба лепей дапамагаць яму замест Арагакі. Ён паміраць сабраўся? Ён літаральна паміраць сабраўся. Літаральна, ён ведае, што ён памрэ. То бок ён зараз трымаецца толькі на медыкаментах. Я маю на ўвазе Арагакі. Yeah. I should have been the one to hand it in. Sorry I put that on you. You can head on outside. I'm paying today. Яны з малым абое-рабое. Так. Ёсць такое адчуванне. Я не ведаю, чым... Зноў жа, тут якая справа? Так як частка ўвогуле ў асноўным пра смерць, хоць яна пра гэта не распавядала раней, маглі б пачаць пакрыху нешта распавядаць у першыя 40 гадзін прыкладна хоць пачаць, а то зараз на нас накідваюць. У кожнага, хутчэй за ўсё, будзе звязана нейкая гісторыя са смерцю. У малога, у Кена Амады, была маці, якая памёрла. Пра тату ўвогуле ніякой гаворкі не ідзе. Ён сам рыхтуецца неяк такі па тыпу, як рыхтуецца да праблем, да таго, што ён можа не перажыць усё. Вось, Арагакі літаральна на таймеры. Хоць яго праблему мы ведаем. Money's on the counter. Thanks. Come again. Welcome back.
9 дзён. Малы. Такий нейкі серыял. Мужнасць нашу падвысіць. Мне падаецца, ніхто не ждае баю час зараз, так? А не, ось Юкары. Давай, Юкары, з тобой бавім час, бо сэнсу мне зараз мужнасць падвышаць. Калі яна ў мяне максімальная ўжо. На за Sims яшчэ 2500, ні халеры сабе. Это я зараз не магу пабачыць, але хутчэй за ўсё гэта дзесьці ў самым версе, так? Дайце мне момант у мяне паведамленні. Я забыўся іх выключыць. I've heard it's healthy from leaf to core, so I'll go ahead and use the entire thing. As you can see, I've done my homework. Did you come prepared? I'm back on my game after making that perfect chicken sauté. This'll be no problem at all. Okay, less talking, more cooking. I'll handle the main dish with the cabbage. So how about you start on the rice and stuff? Пагатуем з ёй час, і хутчэй за ўсё, мне падаецца, там падвысіцца з ёй адносіны, то бок характарыстыка з'явіцца. We made short work of that, huh? Я кожны раз чакаю, што спіс унізі выпаўдзе. Мне прыйшлося яго павялічыць. На жаль, яно даволі так сабе... У сэнсе унізі экрана зусім. Просто там чаканне, выбачаюся, я па-іншаму там дзіўна гэта і ўсё працуе. У нас Sims мае 10900, на першым месцы Zero Escape з 12 тысячамі. І гэта займае некаторы... Так, там займае некаторы час, і яно знікае... Чым больш будзе гульну спісе, мне прыйдзецца асабіста дадаваць па тыпу яшчэ прасторы, яно не аўтаматычна. Я шукаў сёння даволі шмат часу, як можна зрабіць гэта ўсё аўтаматыкай. На жаль, не прыйдзецца ўсё ручкамі рабіць. So, how'd you like today's meet? Oh, you said it! You actually said yum! Finally! I just had to get you to say it today. Hey, remember what I said the very first time we cooked together? That I'd make it so delicious you couldn't help saying yum. I'm pretty stubborn, you know. But I gotta say, it's nice seeing the look on someone's face when they're eating something they really like. It's not just about proving myself. За Escape не буду пакуль перабіваць. Да Sims можна пакуль не рыхтавацца. Пакуль. Гэта мае сэнс ўсё роўна, ну, па тыпу, што знаходзіцца ў топе, мне мае сэнс адразу падрыхтаваць, каб не было сюрпрызаў, што я не жадаю апынуцца ў сітуацыі, калі мне спатрэбіцца яшчэ дадатковы тыдзень, каб падрыхтаваць яе. Альбо прыйдзецца абіраць нейкі яшчэ дзень, калі я магу. У асабістасці, хаця бы падрыхтаваць некалькі гульн стопа, каб я мог па тыпу нумар 2 пагуляць, альбо нешта такое. Вось. Заранее, каб мне нешта гатовае было. Next time, it's your turn to do something for me. Let's make some yummy memories together. Яе характарыстыка. Майстар лячэння. Кошт усіх магчымасцяў, якія вяртаюць здароўе, знішчаны на 50%. Цудоўна, бо яна атрымлівае сваю тэургію, калі лечыць астатніх. Okay, let's hurry and get this cleaned up. Let's get on with today's lesson. Зноў захварэў настаўнік, і ён будзе распавядаць нешта пра магію, як звычайна. Піфагоры яны, нейкі тетрактус.
Нейкая цікавая рэч, але, блін, зараз не вельмі жадаю разбірацца. Блин, я забыл задавать пытанне. Тетрактис. Ты сам это назвал. Угу. Правильный отказ. Нумерология. Вельми цікаво. Так. Час. Можно побавить. Так, можно подвести односины с фулкой. Поехали далее. Третий уровень. Давайте поглядим у угоду, что у нас по social линкам. Фулка. Так, а где? У Юкары уровень 2. Давай. Не, Юкара треба. Я самый низкий уровень. Где там? Не той покой. Где там? Аргана, прикидваючи просто колькі у тебе поінтаў, у тебе зараз нешта каля 5000. Ад 3 до 5 нешта падаецца так у гэтым дыяпазоне. Ці я маю рацыю? Так, побавим за час. Яна жадаю завесці па дарозе да інтэрнату ў краму нейкую. Hey, what do you want to do now? Karaoke? Дзіця згубіўся. Інсайдерская інфа? Не, насамрэч не, у мяне няма ніякай магчымасці паглядзець, колькі у вас поінтаў. Таму гэта проста такое прыкладна па адчуваннях, я думаю, бо ведаючы, як шмат Аргана сядзіць на стрыме, то мне падаецца, што я прыкладна магу, мне ёсць некаторыя чаканні, колькі можа іх быць. І так як я назіраю, колькі поінтаў траціцца, я зараз спрабую паназіраць, каб не было такога, што я нешта не прадумаў у сваёй ідэі. Ну, па тыпу, атрымліваецца не зусім тое, што я жадаю. Можа, нешта трэба будзе паскараць, запавольніваць. Можа, нейкія яшчэ бонусы буду прыдумваць, альбо нейкую узнагароду асабістую зраблю, дзе можна будзе перамяшаць гульні, неяк перасоўваць іх паміж сабой яшчэ. Ну, нешта такое. Таму я зараз за лічбачкамі назіраю і думаю, яшчэ можа нейкая карысная рэч даведаюся. І Вілдай говорить, мені здаецца, больш. Яна патрацілася даволі шмат у апошнім часам. Таму мне падаецца, павінна быць менш за 5000. І Вілдай, вот, дарэчы, у Твіча функцыя балу была у Streamlabs. Там можна было рэдактаваць і глядзець, колькі балаў. Не ведаю. Я сам карыстаўся. Я не ведаю, у мяне OBS, і такой магчымасці ў мяне няма проста, не існуе. Я ведаю, што я магу вяртаць поінты, калі я магу не прыняць вашу ўзнагароду, калі вы дасылаеце мне поінты, я магу не прыняць ўзнагароду, яны вяртаюцца да вас, то бок я націскаю адмяніць, і яны просто так, просто апынаюцца зноў у вас. Але мне трэба вельмі добра сачыць, я звычайна ўжо перад наступным стрымом я аглядаю усе ўзнагароды і прымаю іх. Вось, я трымаю іх на выпадак, калі, напрыклад, не атрымалася прагаласаваць за нейкую гульню, і каб я мог неяк вяртаць вам. Бо я не магу па тыпу такога, што калі я прыму ўзнагароду, у гэты момант усё, я не магу вяртаць вам гэтыя балы назад. Hey, don't cry. See, you're okay now. I'll stay here with you, all right? Медіа матча може бути? Hey, look. We can get help over there. Ну, тут, блин, літерально поліцейські есть. Давайте пішли до його. О, накладно. Добра ідея. Юлдай, гэта быў аддон на Твічы, яго не трэба было ў OBS трымаць, а зараз ужо сам Твіч зрабіў. Для чаму не можна глядзець, я не разумею.
Хутчэй за ўсё з пункту гледжання бяспекі, мне падаецца, бо калі такое даваць стрымеру, то альбо стрымеру, альбо боту, то нешта можа пайсці не так. What were they thinking, leaving that poor kid all alone? Stuff like that really makes me upset. But I guess my own mom's no different. Што не так з твоёй маці? Мы не ведалі гэтую частку гісторыі таке бы. Яна параўноўвае сябе з гэтым дзіцяці, па тыпу, як можна было проста пакінуць гэтага дзіцяці. Яна такая, маці насамрэч і была такая ж самая, але ж... Што? Why do you wanna know? Я лічыў, што у цябе праблемы былі толькі з татам. Sorry, I didn't mean to poke fun at you. І Вілдайв, не пагаджуся, але можа і так. Я сам не ўпэўнены, гэта проста тэорыя. Remember what I told you before? How my mom and I aren't very close? Памятаеш, як я табе казала раней, як я і мая маці не былі вельмі блізкія адна да адной? If you ask me what kind of parent she is, I'd say... Калі ты спытаеш мяне, якім бацьком яна была, я б скажу, што вельмі дрэнным. She wasn't always like that, though. Аргана, так є хтосьці з нармальнымі адносінамі ў сям'і? Выглядае, што не. Мне падаецца, тут толькі два варыянты. Альбо адносіны дрэнныя, альбо нехта памёр. Пасля таго, што здарылася з татам, яна зусім змянілася. Яна хутчэй за ўсё жыве з адным з сваіх бойфрэндаў. Я нават не жадаю ведаць. Хобі наконт гэтага ўжо размаўляць. Could we keep this between you and me? You're the only one I've told. Ці можеш аб гэтым нікому не распавядаць? Ты адзіны, каму я гэта сказала. Гэта толькі трэці ўзровень гэтага самага. Sorry, I'm not in the mood for Сошал-лінка, кабзда. Кастусь, вітаю. Вітаю ў нашым чаціке. Let's go home. У нас па часе. Па часе ўжо будзем пакрыху скончваць, я думаю. Можа яшчэ пару дзён? Што мы можам за гэтай пару дзён яшчэ зрабіць? Не только каб шмат, але давайте ўсё ж такі пабавім час з мясцовымі. З Джунпеем можна раслінку нашу. Пачакай, што ты напісала? Што там? Будзе лепш. Так, падаглядаем нашы раслінкі. Grow up big and strong, my precious luxurious veggies. Man, all this non-stop watering and weed pulling, not to mention the bugs, it's pretty monotonous. Kinda just feels like busy work. You could be a weird dude sometimes, you know? Honestly, the whole idea of raising something one step at a time feels kind of familiar. Oh yeah! It's just like leveling up in a game! Hey, maybe this doesn't suck so bad after all. Gotta say, you've got a long way to go before these veggies put us on Easy Street. Anyway, I'm the one who asked you to join me in the first place. Я нагадую, што у яго была ідэя наконт гэтых раслінак зрабіць нейкія супер раслінкі, якія прынясуць ім да халеры грошай. Такая сабе ідэя. Здаем балы на Sims. Так, у нас это праходзяцца карацей. Трэба аддаваць. Я распавяду, Кастусь, калі ты не ведаў. У нас працуе сістэма ўзнагарод. Можна браць узнагароды, будзем гуляць у гэта і напісаць назву гульні, якую жадаеш. Справа ў версіі зараз ідзе поўны спіс гульні, якія ў нас ёсць, на якія закінулі балы канала. Вось гэтыя поінты. Можна закидываць на любую назву, на любую гульню, трэба толькі указаць назву, і гэта дадаст да ёй. Гульня, якая апынецца на першым месцы, у гэтую гульню мы будзем гуляць у пятніцу. Наш
наступны стрым пятнічны будзе пакуль што на першым месцы трымаецца Zero Escape, але мы яшчэ не ведаем. У чацвер у 20:00 па мінскаму часу ўсё можа змяніцца. Будзем назіраць. Another day of hard, honest work. Let's head back downstairs. Хто там ужо тэлефануе з раніцы ў нядзелю. Некалькі паведамленняў. Пакуль не будзем іх адчыняць. Звычайна яшчэ дадаюцца, як толькі мы ўстаем з ложку, літаральна вось зараз. І мы такія. Подняліся з ложку. І паведамлений больше. Пойдем поглядим наше ТВ-шоу. І Вилдаю, до речі, там є функція збору. Робиш гол, любий, може 20 тисяч. У Шевчача можуть скидувати бал на його. Так, це магчима, але ж у мене пакуль нема такої ідеї по нейкому голу великому. Тобто було би... Пакуль што мне падаецца. Зараз, пакуль працуе гэтая сістэма з галасаваннем за гульні, усе будуць прытрымліваць балы дзеля таго, каб прагаласаваць за сваю улюбёную гульню. Таму я пакуль... Я нават прыбраў, мне падаецца, ўзнагароды. Зараз яшчэ раз зазірну. Так, я прыбраў іншыя ўзнагароды, якія ў мяне былі, каб бо імі дагэтуль не карысталіся. А пасля дадання галасавання, мне падаецца, яшчэ ўсе будуць больш трымацца за свае балы. Ось, таму я пакуль пратрымліваю гэта. Так. Можа быць нейкую двойную сістэму зрабіць, па тыпу закидываеш 100 балаў, там пэўную колькасць балаў на гульні і нешта яшчэ атрымліваеш як значочак, як якую-небудзь яшчэ ўзнагароду, то бок нейкія бонусы такога плана, альбо нейкі збор вялікі накидваецца, то бок, напрыклад, збор па тыпу паказваць прагрэс, колькі балаў мы ўсяго паскідвалі за апошнія там 10-20 дзён, нешта такое. Але пакуль яшчэ гэта у такім фармаце. У меня паляпшэнні такія пакрыху кожны тыдзень. Я не магу ўсё адразу зрабіць. Тое, што ў мяне ў думках ёсць, у меня просто няма часу на гэта. Арыганы на них донт. Ну, блин, калі я закінуць на них, што я з гэтым рабіць буду потым. Так. З кім час пабавіць? Можна... Давайте з Майей. Мы вельмі даўно з ёй не размаўлялі. Гэта дзяўчына з ММОРП. О, блин, я літаральна забыўся. Прыйшоў уніз, каб паглядзець шоу. І не паглядзеў зараз. Збор на якуюсь вялікую рэч. 200 тысяч на стрым 12 гадзін. Да я ж памру за 12 гадзін стрыміць. Не, я такое не пацягну. Не. Так. Что он нам пропонует? Абутачок. Давайте прыгожий абут. Пофиг на все, мне абуток потребно. Отдавай абуток. Усе наши игрушки на это пойдут. Не, вялікі дзякую, Вілдаві, за прапановы. Гэта ты падкідваеш мне ідэі, якіх у мяне не было дагэтуль. Таму гэта дапамагае. Ты зараз вельмі дапамог. Бо гэта запускае мае думкі наконт таго, што можна зрабіць, і калі ёсць запыт на нешта, то я магу нешта паспрабаваць прыдумаць, аб'яднаць нейкія ідэі. Гэта дапамагае. Так што дзякуй табе. Так. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, я ждаў з Майей. Добра. Пагуляем у гульню. Там мы з ёю не бавілі часу ўжо, можа, месяца 4. Карацей, у онлайн-гульне сядзіць нейкая дзяўчынка, якая размаўляе быццам бы... Я згадаў, чаму я не вельмі жадаў ёй размаўляць. Таму што яна размаўляе быццам бы ей 10 гадоў. Ладно, добра, не 10 гадоў. Нешта па тыпу 14 гадоў і піша з... Просто літаральна скарочваю ўсё у шмат паведамленняў.
Але размаўляе такіх рэчах, быццам бы я не ведаю, ну, гадоў 25-30. Гэта быў больш жарт пра 12 гадзін. Ну, так. А пра 10 гадзін ты бы не жартаваў, так? Насамрэч, гэта 45 гадоў мужик. Я не здзіўлюся. Так, 8. Блин, мы не падвысілі ёй адносіны, таму што у нас яшчэ не хапала памяці. Трэба будзе пазней яшчэ з ёй паразмаўляць, калі мы жадаем новы ўзровень. Таму і размовы нават не было. Можа, нешта новае бы даведались пра яе. Так, Карамару, ты жадаеш пайсці на вуліцу, так? Давайте з Кенам лепей. Бо Карамару, ён дадатковыя розныя. Мы з ім ужо адносіны і так падвысілі, наколькі маглі. Яшчэ пап'ем кофе з малым. Каву, выбачце. Вулчара, Firewatch 2500. Я зараз, каб не памыляюся, у Firewatcha было 6000 роўна. І зараз гэта значыць, што я на 8500. На верхніх пазіцыях у нас усё больш канкурэнцыі. Right before brewing. I also learned you need to be mindful of how hot the water is, as well as how you pour it. Ён зараз, ён разбіраецца ў каве. Але цікавая штука, што мне сябар гаварыў, які займаецца абжаркай кофе, кавы, бачце, не кофе, кофе, я ўсё перабіваю мяне. Кава. Так вось, ён займаецца абжаркай зерня, кавы у такіх нормальных маштабах і разбіраецца ў каве. Ён гаварыў, што па тыпу ёсць міф невялічкі. Гэта не зусім міф, але і міф таксама. Тое, што наконт тэмпературы вады, якой вы заліваеце кофе, вось гэта ўсё. І гэта ўплывае, але амаль ніяк. Гэта вельмі невялічкі адсотак таго, як змяняецца густ. То бок гэта хутчэй як рытуал, як міф. Ён там ёсць нейкая розніца, мне падаецца, ён распавядаў, але ж такая, ну, незначная. Пераацэнена, скажем так. I practiced with the cheaper beans from before, since I can't afford too many of the expensive ones. Although, it was hard to drink all that coffee, so I added a lot of milk and sugar. Well then, let's drink, shall we? Ён дадаў, ён выкарыстоўвае зараз самыя галоўныя памылкі, ён выкарыстоўваў вельмі таннае зерне, таму што яго не было грошай на дарагое, і ён дадаў шмат цукру і малака. То бок ён літаральна забіў увесь густ. Still really bitter. So bitter. Усё яшчэ кісла. But it's not only that. I could actually taste some of the sweetness and richness this time. The beans and brewing technique can make a huge difference, huh? Oh, and the smell was great too. I'm feeling a little nostalgic, actually. Арегано, у каву можна дадаць халву. Мне падаецца, у каву можна даць што заўгодна. Thanks for joining me. You can go on ahead. I'm gonna practice a little more to try and get the hang of this. Let's make some more if we ever get the chance. Агурцы спрабавалі дадаваць у каву? First I gotta use the bathroom. I drank a lot while I was practicing today. Цмок, вітаю. Дробны гурман адшукаўся, вітаю. Дробны гурман ты маеш на увазе малока? Гэтага Кена? Альбо мяне? Цёмная гадзіна, хутчэй за ўсё з'явіцца Фарос уначы, каб папярэдзіць. Не, гэта цудоўна, што ён цікавіцца кавай, гэта цудоўна. Мне вельмі падабаецца гэта вось Кенамада, там мелкі карацей, вельмі круты персонаж, вельмі цікавы, але ён настолькі дарослы і гэта настолькі не супадае з яго ўзростам, што гэта трошкі крыпова нават. Я нагадваю нам пра вось апошні тыдзень перад поўняй. Nothing serious happens. But you can never be sure what the future holds. Я спадзяюся, што ўсё будзе ў парадку. I'm always looking out for you. We'll meet again. 7 дзён.
Мне трэба будзе захавацца дакладна зараз на асабістае захаванне. Пры першай жа магчымасці. Бо ўсё менш дзён, калі мы можам выратаваць тых людзей з Тартара. Калі нешта здарыцца, у нас можа не, напрыклад, калі нешта адбудзецца за апошнія 2-3 дні перад Тартарам, у нас можа не атрымаць, ой, перад Тартарам, перад поўняй, у нас можа не быць часу проста выратаваць людзей. Вельмі шмат, дзяўчынкі абмяркоўваюць вельмі шмат суседзяў і зараз сіндром эмпатыі. І гавораць, што гэта ўвогуле па ўсім сусвеце зараз. То дрэнна, я лічыў, што гэта толькі наваколле. Пра лічбачкі, галоўнае не спаць, давайте пратрымаемся, нам яшчэ акадэмікі падвышаць. Цмок, а навошта ратаваць людзей з Тартару? Я зноў нешта прапусціў. Гэта ж пекла. І тут Тартар гэта не зусім пекла. Ну, то бок, ён называецца Тартар, але ён не пекла, вось пекла грэчаскае. Пачакайце-ка, Тартар. Тартар быў уже... Так, грэчаскім альбо рымскім? Рымскім. Я зараз магу блытаць, альбо абодвух было. Нешта ў мяне зараз у галаве ўсё зблыталася. Карацей, яно не літаральнае Тартар, але у яго такая назва, таму, ну, тут як бы ёсць розніца. Людзі, я зараз пра міфалогію буду гаварыць выключна гульні. Грэцкі моў быў Аіда. Так. Ён называўся так жа, як і Бог. Добра. Так вось. Зараз збіўся трошечки. Размаўляю пра міфалогію выключна гульні. Людзі могуць апынуцца, калі яны будуць... Некаторыя людзі падчас цёмнай гадзіны застаюцца без трун. То бок яны не... Труны іх насамрэч бароняць. Это не... Хоць і выглядае жудасна, што стаіць труна проста ў сярэдзіне дарогі, дзе быў чалавек у звычайным часе. Але гэта насамрэч іх бароніць. Некаторыя людзі не ператвараюцца. Іх быццам бы нешта кліча ў Тартар. Яны самі ідуць туды, у гэтую вежу, і спрабуюць туды забрацца, і нешта іх цягне туды. І гэта працягваецца. Калі чалавек апынаецца ў Тартары, ён можа ім заблукаць. Калі скончыцца цёмная гадзіна, чалавек там і застанецца. То бок чалавек літаральна вось быў, ён для астатніх людзей ён проста быў і знікае уначы, проста у раптоўны момант. Гэты чалавек застаецца ў Тартары, і для яго час не ідзе, ён ідзе па правілах Тартара, то бок 1 гадзіна за 1 дзень. Такім чынам ён можа правесці там тыдзень, і для яго гэта будзе ўсяго 7 гадзін. Гэты чалавек будзе па яму блукаць. Ён не будзе памятаць ні халеры, ён амаль як зомбі, то бок як прываблены проста гэтым Тартарам. І нашая мэта выратаваць іх, вывесці іх з Тартару, бо калі наступіць поўны месяц, Тартар настолькі моцна перабудуецца, там прайзадзе адбудзецца нейкая такая вялікая змена, што яна заб'е, альбо заб'е, либо гэтых людзей ўжо будзе немагчыма адшукаць. Таму іх трэба выратаваць да поўні. Тартар быў па Адаінам. Дзякуй вялікі. Цудоўна, у нас і акадэмікі максімальныя. Усе нашыя зараз магчымасці на максімальным узроўні. Гэтыя магчымасці ў асноўным патрэбны, гэта сацыяльная наша статыстыка. Яна дазваляе нам у асноўным праз усю гульню, дазваляе не рабіць розныя рэчы. Напрыклад, мы не можам зайсці альбо зрабіць чагосьці, пакуль у нас недастаткова вось гэтых магчымасцяў. Так як яны зараз на максімальным узроўні, то мы можам рабіць. Нам зараз, напрыклад, адчынілася магчымасць прасоўваць social link з Міцуру Кіріджа, гэта вось дзяўчынка з рудымі валасамі. Цмок, як гэты свет без нас існаваў дагэтуль. Тут усё складана. Уся гэтая халера з Тартарам пачалася 10 гадоў таму. Тартар быў зроблены людзьмі. Літаральна людзьмі, якія даследавалі цені.
і іх сабралі ў адной велізарнай лабараторыі і даследавалі там, але нешта пайшло не так і лабараторыя выбухнула. На гэтым месцы гэтай лабараторыі з'явіўся тартар і гэтых часткова самых велізарных ценяў раскідала па ўсім сусвеце. Яны па крыху збіраюцца зноў яго. Але часу у іх не тое каб шмат, то бок яны вось паўзуць сюды ў цэнтр, збіраюцца каля вежы на працягу апошніх 10 гадоў. Рэгана, ён жа соус сцёк уніз. Ну так, ён кожную на гадзінку з'яўляецца, а потым сцякае. Так. Я жадаю знайсці Міцуру, калі атрымаецца. Бо нарэшце у нас ёсць акадэмікаў дастаткова. Вось он там стаіць. А ці ў мяне атрымаецца? Надо ёй проста паказацца, як шэранькая. Яна вельмі занятая сёння, таму не будзе тусіць. Ну і добра, пайшлі каму-небудзь яшчэ дзяўбаць галаву. Юкары. Давай. Ага, нашы адносіны не падвысяцца, але чаму не? Пайшлі. Просто павялі час у кафе па дарозе ў інтэрнат. Так, мне падаецца, гэта будзе зараз захаваемся. Я на гэтым буду скончваць. У наступны раз, што мы будзем рабіць? Мы ўжо вельмі блізка да наступнай поўні. Мы ў наступны раз у персоне паспрабуем першае. Пройдзем 10 да апошняга дня, 1-2 дня, калі застанецца да поўні, і мы пойдзем у тартар. У гэты момант павінны з'явіцца яшчэ людзі, дагэтуль так і адбывалася. А ў апошні момант з'яўляюцца яшчэ людзі ў тартары. Мы паспрабуем іх, мы пойдзем іх выратаваць, і пасля гэтага, калі паспеем на наступным стрыме, то яшчэ і дабяремся да боса. Прыкладна такі план. Цмок, лабараторыя па вывучанню пекла, як звычайна ды ардынарна. Бачыў некалькі такіх у Вілейкі. Самае звычайнае, больш таго, гэта лабараторыя, якая знаходзілася ў звычайнай японскай школе. У Вілейцы, мне падаецца, да халеры такога. Так. Хто у нас чым займаецца зараз? Я перадам вас далей. Бачу, Шагрэль зараз гуляе ў Сталкер. Ваўчок нешта малюе. Дайце зазірну хуценька да яго, што ён там малюе. Нейкага эльфа. Я не ўпэўнены дакладна. Калі жадаеце, завітайце да ваўчка. Ён малюе. А я вас перадам далей да Шагрэля. Дзякуй за стрым. Табе дзякуй, што прыйшоў. І у нас заўтра будзе апошні дзень галасавання, таму рыхтуйцеся, будзе жарка. Хутчэй за ўсё, у нас там у версіі даволі шмат чаго блізка адзін да аднаго. Так. Шагрэйль у нас. Адпраўляем. Да пабачэння.